Добрый дзень. Тэма сённяшняга відэа будзе заснаванне ўсходняй рымскай імперыі. Як так атрымалася, што з аднаго вялікага Рыму, які працягвае свае межы ад астравоў Брытаніі да Егіпта, ад Іспаніі да Персіі, атрымалася спачатку дзве рымскай імперыі, і потым адна з іх вельмі хутка пала, і засталася тая рымская імперыя, сталіца не ў Рыме, але ў Канстантынополі. Чаму адбыўся гэты пераход улады з захаду на ўсход? Чаму мы зараз крычым усход не рымскай імперыі, але візантыйскай? І як гэта ўсё адбывалася? Вось пра гэта будзе сённяшні стрым. Каб зразумець культуру ўсходняга Рыма, трэба зразумець увогуле, што такое разуменне Рыма як цывілізацыя. Насамрэч, уся такая рымская цывілізацыя, яна будавалася на тым, што гэта была цывілізацыя экспансіі. Эканоміка Рыма была абсолютна завязана на захопе новых тэрыторый і прытоку рабоў з яе, бо гэтыя рабы былі касцяком гэтай эканомікі. Таму большасць прафесій, якія былі ў горадзе, былі цалкам пабудаваны на рабах. То есть педагогі, большасць з іх былі рабамі. Аграрныя, то есть амаль што ўсе палі ўздзелваюцца рабамі. То есть і гэта афіцыяльна нават юрыдычна закрэплена як рабы. То есть гэта не нейкая форма рабства, ці там нейкая яго там варыяцыя. Гэта залежыць ад кропкі меркавання. То есть гэта не сялянства. Гэта менавіта прамая форма рабаўладальніцтва, і гэта ўсё функцыянуе, пакуль ёсць прыток. Калі прытока рабоў няма, калі новыя тэрыторыі не захопліваюцца, але сваіх, ужо тваіх грамадзян, не зусім грамадзян, проста тых людзей, якія жывуць на твоей тэрыторыі, не прыкольна, так бы мовіць, абрашчаць у рабаўладальніцтва, чым захопленых там ваеннапалонных або проста захопленых з новых тэрыторый. Там вось калі захоп новых тэрыторый супыняецца, суадносны прыток рабоў супыняецца, і ўся гэтая эканамічная мадэль пачынае адчуваць сабе не вельмі добра. Але я гавару Вергілій, што Рым гэта imperio sine fine, імперыя без межаў. То есть, што Рым будзе заўсёды яшчэ далей распрастраняцца, праводзіць сваю экспансію, захопліваць новыя тэрыторыі, і то есть у яго не будзе стабільных меж, і заўсёды будзе пасоўвацца, і пасоўвацца не ў бок Рыма, але менавіта ў бок свету. І Рым калі-небудзь захопіць цэлы свет. Як Мара Александра Македонскага, некаторыя рымскія паэты таксама параўноўвалі Рым з, але найбольш вялікім і болей магутным. І я гаворыў рымскі пісьменнік Ювенал, што дайце ім хлеба і відовішч, і яны не будуць паўставаць. То есть панам эт circumstances. Вось калі народ ён эканамічна задаволены і таксама ідэалагічна, то ён не будзе спрабаваць разбураць імперыю, але ж таксама і ў панам, і ў circumstances все таксама заснавана на рабах, таму што circumstances, усе ж тыя гладыятарскія баі, скачкі, то яны у базе сваёй, яны таксама пабудаваны на рабскім труде. Вось гладыятары, яны былі рабамі, і таксама вось гэты хлеб, ён вырошчваўся рабамі. З канца другога стагоддзя вось гэтая вялікая сістэма будзе медленно, але так эпічна, з грамадзянскімі войнамі, з культурнымі пераходамі будзе разбурацца і разбурацца. Вось, і пачынае яно разбурацца тады, калі супыняецца гэты прыток рабоў, калі ўсё ж такі імперыя без межаў знаходзіць свае межы. Вось. Яны могуць быць ці абсалютна натуральнымі і не пераадольнымі, як, напрыклад, Атлантычны акіян, або велізарная пустыня Сахара, або Аравійская пустыня, альбо болей палітычнымі. Вось калі Рым на ўсходзе сустракаецца з супернікам роўным сабе, вось Персай, кая спачатку Рым паспеў сустрэцца яшчэ з дыадохам Александра Македонскага, вось з дзяржавай Селюкідаў, потым яе замясціла Парфія, потым Парфію замясцілі сасаніды, а потым сасанідаў Рым таксама змелі арабы, але гэта ўжо трошкі потым. Таксама Рым сустракаецца на сваім поўначы у натуральнай межы, або паўночнае мора, або злыя кельты, якія ўвогуле знаходзяцца вельмі далёка ад Рыма, і у якіх прадставіць сабе, як з тэхналогіямі
сярэдняй і позняй антычнасці спрабаваць забяспечваць велізарную колькасць армій і гарнізонаў, каб гэта ўсё захопліваць, вось гэтых злых піктаў, якія тут сядзяць сабе ў гарах, вось гэтых каледонаў, які вось калі ты да ім зайшоў адразу яны што табе камнем лупілі або там кап'ё кінулі, вось там, і калі ты там нават прыйшоў іх і захапіў, вось ты сыходзіш, яны твой аванпост цалкам жагаюць і гавораць, што нічога не было, мы заўсёды былі незалежнымі. Вось як тут утрымлівае столькі войск, каб гэта ўсё стрымліваць, каб яны і абараняць свае паселенні там у Эбаракуме, сучасным Йорке, або там у Ландыніуме, каб вось гэтыя злыя кельты не набягалі іх і не разбуралі, каб вось табе сапраўды прыходзілі падаткі з гэтай зямелі, эканамічна яны купаліся. Таму вось на вялікіх і вельмі аддаленых межах імперыі Рым супыняецца. У асноўным з-за лагістычных праблемаў, бо ўсё ж такі утрымлівае тут веліказарную колькасць салдат, каб проста забяспечваць гэты рэгіён бяспекай вельмі дорага і эканамічна невыгадна і вельмі цяжка па лагістыцы. Таму вось Рым тут і супыняецца. Вось. У Шатландыі, у Каледоніі, або там на рэках Рэйна і Дуная. Вось гэта натуральны бар'ер, і гэта ўжо нават болей натуральны бар'ер не для Рыма для экспансіі, таму што сам Рым ён можа перасекчы. Вось як бы была рымская правінцыя Дакія, і калі мы ведаеце вось такіх племяў дакаў, ад якіх бярэ пачатку вось народ сучаснай Румыніі. Ну як бы гэта не прамая лінія, але ж гэта іх продкі. І вось гэта межа не самога Рыма, але яго абарончая нейкая сцяна вось ад тых людзей, якія тут жывуць. Вось чаму менавіта так, мы потым пагаворым таксама. Але да гэтай стагнацыі і да вось вырубання, так бы мовіць, краніка рабоў гэтай мадэлі яшчэ, далёка. Вось зараз яшчэ канец эпохі добрых імператараў. Вось апошні імператар з пяцёркі добрых, філосаф, стоік Марк Аўрэлій, ён завяршае сваё кіраванне, падчас яго ён адбіваецца ад племёну маркаманаў, якія наступаюць на Рым. І чарада непаспяховых імператараў, якія былі палітычна слабымі, якія замест кіравання дзяржавай іх прэферэнцыі былі свае задавальненні і разлічэнні. Вось і пераводзіць Рым да такой рэчы, як крызіс трэцяга стагоддзя. У 235 году памірае такі чалавек, як рымскі імператар Септымій Север. Ён не быў вельмі добрым імператарам, і ён не быў нейкай экстраардынарнай лічнасцю, але ж за яго пачаўся такая рэч, як крызіс трэцяга стагоддзя. Вось гэты крызіс ён не быў сугуба палітычным ці або сугуба эканамічным, гэта было ўсе тыя праблемы, якія накапіліся за Рыма, за яго мадэлі існавання, там за яго палітычных вырашэнняў. Яны вось у адзін час, вось заўсёды бяда, яна не прыходзіць адна, вось абваліліся на Рым, і ён адначасова з імі сутыкнуўся. Таму што вось адна праблема вядзе з сабой другую, а гэта іншая, яны падтрымліваюць адзін аднаго, і ўсё гэта абрушваецца на Рым. Справа ў тым, што вось такой вялікай рымскай імперыі не было ніякіх законаў наследавання ўлады. То есть, як пісалі самі рымляне, што вось улада гэта не нейкая спадчына, нейкая маёмасць, якая уласціва толькі адной сям'і, аднаму роду, аднаму дому, але гэта менавіта тое, што моцны бярэ і сабе захапляе. І толькі моцны дастойны гэтай улады. Таму, калі ён захапіў, то гэта добра. І калі нехта іншы яе захоплюе, то гэта нават лепей, таму што вось на нашым пасце імператара стаіць той чалавек, які мацнейшы, хітрэйшы і разумнейшы за того, каго ён быў. Вось як бы і вы сабе ўяўляеце, які проста хаос гэта параждае, калі памірае стары імператар. То есть вось да гэтага былі нейкія інстытуты, што імператары рабілі сябе племеннікаў і пры сваім жыцці гаворылі ўсім іншым, што вось гэты будзе маім прыемнікам. Менавіта яны падкупалі эліту, каб яны гэта сцвердзілі, гаворылі сенату, каб яны падтрымлівалі іх вырашэнне, але ж вось праз чараду няўдачных імператараў гэтыя інстытуты перастаюць працаваць. І ўсе ўжо разумеюць, што вось калі ты проста зойдзеш са сваёй арміяй у Рым і скажаш, я імператар, що ты як бы ты ідзі адсюль, як бы мне зброя, а ты там увогуле хто такі, то табе прымуць, ты будзеш легітымны, але легітымна настолькі, каб любы іншы, хто таксама прыйшоў, хто перамог твою армію, і он у цябе гэту ўладу можа забраць і таксама сказаць, я імператар.
Вось гэта ўся сітуацыя, якая ўжо нават фармалізавалася да гэтага 3 стагоддзя, вось менавіта ў гэтым 3 стагоддзі і квітнеў поўны рост. Таму што вось у гэты перыяд вось за 50 гадоў 26 імператараў. То есть як бы трошки менш за аднаго імператара ў 2 гады. То есть вы разумееце, якая гэта палітычная нестабільнасць. То есть як бы вось жыве сабе Рым, жыве, і вось нейкі военачальнік, там нават нейкай Брытаніі, або там нейкай ліры у сваіх гарах гаворыць, што я імператар, хачу быць імператарам. Сабірае сваю армію, перамагае імператара, які, мабыць, там зараз на межы ваюе з Персіяй, і ён сапраўды імператар. І армія яму гаворыць, што вось, мы табе падтрымалі, таму, калі ласка, давай нам грошы. Таму што вось на гэтыя рэчы ішло таксама вялікі подкуп, бо гэта таксама былі не проста нейкія ваенныя справы, але трошкі, так мовіць, інтрыжныя. То есть, як бы, каб падкупіць нейкага там военачальніка, прыданага там ужо цяперашняму імператару, або там падкупіць сенат, на гэта таксама было грошы. І вось, калі гэтыя подкупы робяцца 2 гады, то вось адкуль взяць грошы? Як бы і рымляне казалі, што давайте печатаць грошавыя, то есть там давайте іх проста болей рабіць. Але як бы срэбра на гэта ўсё не хапае, бо як бы срэбра ў рэгіёне ёсць руднікі. Вось, ну там на Сардыніі, там у Гішпаніі, але яны ўжо працуюць больш за 500 і таксама яны маюць свой ліміт. І калі вось ты зараз вынеш усё срэбра, то ты затраціш, ну, паскольку гэта такая экстэнсіўная выпрацоўка, ты патраціш больш грошаў, і ў выніку атрымаеш менш грошаў з гэтага срэбра. І гэта таксама ўжо не будзе нейкім патэнцыяльным крыніцай для будучых пакаленняў, што гэта, ну так, неяк непрадуктыўна і не прадугледжана. Таму які выбар стаіць у рымскіх імператараў? Проста печатаць грошы, у якіх утрыманне гэтага срэбра менш. Вось як бы яны абяцалі вось сваёй арміі, вось кожнаму з вашых прэтарыянцаў мы дадзім там па 2000 динарыяў і нейкі маёнтак. Ну як бы з маёнткам зразумела проста. Калі ты там з лірай прыйшоў, то там береш там і ідзеш у нейкі суасон, гаворыш, што вось як бы слышиш, я імператор, таму калі ласка магчыма забраць твой маёнтак і аддаць вось гэтаму паважанаму прэтарыянцу. Так, ну і што ты можаш казаць? Нічога не можаш казаць. У цябе няма там 50 000 салдатаў, у імператара ёсць. І таму гэта ўвогуле была не справа. Але так справа была ў грашыма, і зноў жа выхад гэта проста паменшаць утрымліванне срэбра ў гэтых манетах. Таму вось, калі на пачатку 1 стагоддзя вось у такім адным дынары, які там быў, ну, прыкладна адзіны па сваім памеры па плошчы і па таўшчыні, утрымаўся 95% срэбра, то 250 і толькі 50% срэбра. То есть гэта дзесьці з 20 гадоў пасля смерці гэтага Септымія Севера, вось падчас гэтага крызіса 3 стагоддзя. А ў 270, то есть, ну, пасля 20 гадоў, толькі 2% ў сярэднім утрымліваюся ў такой манеце. То есть, а іншая была там медзь, свінец, вось што заўгодна, але не срэбра. Вось гэтая порча, гэтая інфляцыя, яна проста забараняе насяленню ў сабе веры. То есть, у насельніцтва яно пераходзіць на натуральны бартар таварамі. То есть, яно ўжо не ўспрывае манеты як нейкая рэч, якім можна давяраць. Таму што як бы сёння ў сябе ёсць манета, яна, ну, як бы, мабыць, на палову срэбра. Але ж, як бы, вось, ну, дакажы нейкаму главяру, што твая монета на палову срэбра не будзе, там, не на 40%. Таму што ён там прыехаў з Рыму, дзе выпушчана новая партыя манеты, новую партію манет, там 30% утрымання срэбру. Як бы, што ты яму тычы? Давай мне, то есть, не 20 монет, як гэты тавар каштаваў раней, а там 50. Таму, вось, насельніцтва пераходзіць на натуральны бартэр, бо гэта, ну, танней, чым карыстацца манетамі. Вось гэтай гіперінфляцыі, то есть дэбазацыі гэтага манета, то есть памяншэння ўтрымлівання серабра, просто давер да гэтых манет знікае. Як бы іх каштоўнасць, ну, блізіцца да нуля. Але гэта не супыняецца, таму што ўсё новыя імператары, як бы, калі вось табе была мара, хачу стаць імператару, але як? Вось, як бы, калі вось адзін імператар стаў з арміі, як ты думаеш, ну, пашэнціла, то есть 2. Ну, ім пашэнціла, там 5. Ну, у них там нейкія выбітныя ёсць характарыстыкі.
Але ты вось як пабачыў, што гэтыя 26 імператараў за 50 гадоў сталі ну занялі гэты тытул, то ты думаеш, а чаму я не магу? То есть гэта даміно, то есть чым больш так робіць, і гэта пабуждае яшчэ больш людзей так рабіць, яшчэ больш военачальнікаў. То есть гэта прычына, якая цягне сама сябе, якая павялічвае сама сябе. Вось яе вельмі цяжка супыніць, і яна ў тым часам яшчэ горш прыводзіць гэту эканамічную мадэль. Таму вось адначасова з гэтым пагаршэннем палітычнай сітуацыі пагаршаецца эканамічна. Гэта ўсё праходзіць паралельна. І таму гэта вельмі дрэнна адбіваецца ўвогуле на жыцці Рымскай імперыі. Таму што не ведаеш, што будзе заўтра там. Ці прыйдуць да цябе забяруць маёнтак, ці колькі ўвогуле будзе серабра ўтрымлівацца ў гэтай маніцы, ты проста не ведаеш. І ў сябе знікае ўвогуле давер да рымскай улады. Вось, калі да цябе прыходзіць рэйдзіць грабаваць нейкія варвары з Дуная, то як бы мала верагодна, што да цябе прыйдзе імператар, бо як бы ён разумее, што калі ён зараз да цябе прыйдзе, вось, і спрабуе адбіць гэта нашэсце варвараў, то яго месца хутка займе новы военачальнік. І таму жыць становіцца ну, не літаральна небяспечна, але гэтая бяспека, яна памяншаецца і эканамічная, і палітычная, і кажнадзённая. Вось таму гэты крызіс, ён такі комплексны, ён не выключна палітычны, не выключна эканамічны. Гэта ўсё разам. То есть тры галоўныя праблемы. Гэта каб падтрымліваць і абараняць свае тэрыторыі, бо як бы Рым, ну вы паглядзіце на яго, ён ужо такі вялікі, ён мяжуе вось гэтай вялікай еўрапейскай часткай, з качэўнікамі, з Персіяй. Як бы тут, ну зараз арабы яны не прадстаўляюць вельмі вялікай пагрозы, гэта проста гандлёвыя такія качэўніцкія племена, ну і што яны зробяць? Ну, Рым вялікі, паглядзіце на гэтых арабаў, ну, як бы, ну, прыйдуць яны, ну, мы іх атаб'ем, як бы. Ад іх ніхто абсалютна не чакаў ніякай пагрозы. Таксама вось ад качэўнікаў Паўночнай Афрыкі, то есть з імі больш гандлявалі, але ж вось менавіта гэтыя тры галоўныя фронты, так бы мовіць, то есть з качэўнікамі, які вось таксама быў па Дунаю, бо насамрэч вось зараз землі сучаснай паўднёвай Румыніі, яны ў тыя часы малі вось ландшафт стэпі, то есть вось паўднёвая Украіна, Румынія, гэта ўсё мала ландшафт стэпі. Ну вось таксама сучасная Кубань, Каўказ. Ну, Каўказ тады горы было, лишь паўночны Каўказ. І вось гэта таксама вялікая частка, гэта ўсё трэба абараняць, трэба вось утрымліваць гэты ліміс і адчасова гэта ўсё рабіць, то есть трэба войскі па ўсёй мяжы абсалютна. І таксама трэба вось гэтая праблема, каб гэта ўсё утрымліваць. І гэта праблема з эканамічнай сітуацыяй, і праблема з палітычным наследаваннем. Вось гэтыя тры вялікія праблемы цягнуць адны за сабой, і адначасова гэта ўсё радус гэтага павялічваецца і ляце ўверх, як бы ніхто не разумее, ці ўвогуле пратрымаецца Рым у гэтай становішчы, або ці ён увогуле цалкам падзе. Падрабязней пра сітуацыю на межах, вось як бы асабліва гэты ўсходні францір. Ну як бы это мы ўжо зараз у гістарычнай перспектыве можам гаварыць, што вось як бы Рым, ну чаму вось разумела, што вось гэтыя варвары, яны канешне там всякія варвары, але ад іх ну лягчэй адбіцца, чым ад вялікай Персіі, там ад вялікіх сасанідаў. Вось і трэба вось украпляць гэты францір, то есть як бы што там так і хочется там сказаць, напрыклад, Велізару, што вось, як бы твой вечны мір, ён не вечны, вось. Ідзі абараняй усходнюю мяжу, але ў сітуацыі, вось у маменце, ніхто не ведае. І вось, калі военачальнікі займаюцца такімі справамі пра тое, як лепш захапіць трон, на ўсходзе ў першай палове 3-го стагоддзя уздымаецца такая імперыя, як сасаніды. То есть да гэтага гэта былі парфіі. Яны праходзілі вось гэтага рэгіёна, яны такімі былі паўкачавымі людзьмі, ну то есть заўсёды Персія гэта, яна вельмі цесна перамяжоўвалася з гэтым вялікім рэгіёнам стэпі, і самі персы, якія паходзілі з гэтых паўднёвых гор, яны таксама вялі паўкачавы вобраз жыцця. Потым ужо пра ахіменідных яны такія селі і сталі больш імперыі ў такім аседлым сэнсе. Але ж яны захоўвалі свае карані, і вось гэтай парфяне таксама яны былі паўкачавымі, але ж прыходзяць сасаніды. Яны таксама вось выйшлі з гэтых стэпей, але ў іх былі вельмі вялікія амбіцыі. Па-першае, яны былі ультразарастрыцамі. Таму што калі да гэтага парфія, селюкіды, яны былі даволі талерантнымі, таму што персы яны тут не ўсе агнепаклоннікі, але таксама тут ёсць вялікая
суполка буддыстаў тых жа, напрыклад. Вось тут таксама вельмі вялікі культурны слой гэтай Месапатаміі, вось паганізмаў, якія тут былі, яны таксама вось акумуліруюцца ў культуры персы. Як бы вось пойдзеш там на поўнач, тут таксама дыліміты, штосьці там сваё вераць у сваю версію. І гэта, ну, да гэтага была талерантнасць, гэта ўспрымалі лаяльна. То есть, як бы галоўнае рабейку там у сторону Ктесіфона або там у сторону Персіполіса, і ўсё будзе добра. То есть, як бы персідская імперія ввогуле такі адзін такі з нямногіх прыкладаў вось сапраўды вялікіх мультынацыянальных імперый, у якіх права ўсіх жыхароў паважаліся. Ну, як бы пакуль яны не ўставалі супраць сталіцы. Так. Але ж вось сасаніды, яны не такія. Яны ў рэлігійным плане вельмі радыкальныя. Яны гавораць, што ўсе, вось кожны жыхар нашай імперыі павінен верыць зороастрызм. І таксама яны радыкальны не ў такім культурна-рэлігійным сэнсе, але і ў ваенным. Бо як бы на ўсходзе ад іх ёсць Кушанская імперія, яна таксама паўкачавая, але яны робяць вось як бы вока кладуць на вось гэтыя багатыя правінцыі Рыму. Вось як бы зараз вось в такіх месцах як Сірыя, Іорданія, Ірак, ну мы не думаем, як зараз вельмі такія багатыя правінцыі рэгіёна. Але ж у тыя часы яны былі проста найбагацейшымі. Вось увогуле ўся ўсходняя частка Рымскай імперыі, яна была значна багацейшай за заходнюю. Таму што вось заходняя, яна ў большасці сваёй была аграрнай часткай. Вось як бы тут эканоміка ў большасці сваёй як бы вось была заснова на такіх маёнтках, там буду вырошчваць сабе там капустку, вінаград, яго віно рабіць, як бы вось гэта ўсё экспартыраваць, там вось кароўку, гуляю каля Альпаў, яна там дае мне малачко. Ну, як бы горад, ну, ёсць Рым, ну, як бы мне хопіць, як бы ёсць там невялікія гандлёвыя аванпосты. Але вось на ўсходзе менавіта, на ўсходзе Сярэдземнамор'я, гэта насамрэч было вельмі блізка ўвогуле да цэнтру ўзнікнення цывілізацыі ў гэтым рэгіёне. То есть, ну, Індыя, яна вось далёка адсюль, але менавіта калі гаворыць пра гэты рэгіён, усходняе Сярэдземнамор'е, гэта і быў такі культурны цэнтр амаль з бронзавага стагоддзя, то есть як бы Асірыя, якая тут базавалася. Або там Персія Ахіменідаў, Егіпет, што яшчэ? Фінікійцы, яны таксама тут былі. Вось і гэта ўсё, яны тут былі разам. І вось гэтай цывілізацыі, яна параждае такое ўяўленне, як урбанізацыя. То есть, як бы Грэцыя, вось як бы ўсё тут усеяно ў гэтых полісах, хаця, казалось бы, ну што ты ў гэтых гарах робіш? Як бы тут увогуле шмат людзей не пракорміш, таму што ў гарах, ну, дрэнна што расце, як бы. Вось калі там паглядзець на пейзажы нейкай там паўночнай Італіі, потым паўднёвай Францыі, дзе там такія смачныя палі, каб на них штосьці вырошчваць, то ў Грэцыі такога не было. Але менавіта з-за гістарычных прычын, што сюды прыйшлі людзі раней, што яны такі малі добрыя тэхналогіі, такі культурны кантакт з цывілізацыямі вось шумераў, з цывілізацыяй асірыйцаў, вавіланян, вось менавіта дзякуючы таму, што яны атрымалі тэхналогію ўвогуле такое разуменне, як дзяржаўнасць. Вось таму і тут павылазіла, ну так мовіць, павылазіла так шмат гарадоў. Таксама вось Егіпет, Дэльта Ніла і сам Ніл, ён проста усеяны ў гэтых гарадах. І вось і гэтыя гарады, і ў іх менавіта акумуліруецца ўсё гэтае багацце, усе гэтыя тысячагоддзі гісторыі, то есть як бы ад першай дынастыі Егіпту, там праз бронзавае стагоддзе, праз персідскую імперыю, там праз хетто, і вось гэта ўсё багацце і культурныя веды, так, яны строчваюцца праз крызісы. Там крызіс бронзавага стагоддзя, увогуле калапс яго, мы, дзякуючы яму, згубілі шмат чаго, але ўсё ж такі нават гэтая, ну, так мовіць, у працэнтных суадносінах дробязь, яна ўсё роўна гэта нешта неверагоднае для жыхара заходняга Сярэдземнамор'я ў тыя часы. Так, і вось таму вось гэта ўсё багатства акумуліруецца на гэтых правінцыях. То есть, як бы, ну там мой там прапрапра і там 10 разоў дзед як бы жыў у фінікійскіх плямёнах, і мне там прывёз там кілаграм золата, які там ён нарыў дзесьці там на Сіцыліі. Таму як бы, ну вось маё пакаленне, яго там, ну, патрошкі траціць.
Вось. І таму вось гэтай правінцыі таксама трэба разумець, што ў тыя часы Сахара яна не была так вельмі далёка распаўсюджана. То есть, як мы зараз ведаем, што Сахара пашыраецца, і тады Сахара пашыралась. Але гэта значыць, што паміж зараз і пачаткам нашай эры Сахара яна была вельмі паўднёвей, чым вось яна не дасягала берагоў Сярэдземнага мора. Таму вось на тэрыторыі сучаснага паўночнага Алжыра, Туніса, Лівіі, гэта была жытніца Рыма. То есть Рым оттуда экспартировал зерно, вось ячмень або там жыта. Вось яно ўсё паходзіла адтуль менавіта. Так, і вось, і таксама Егіпет ён быў вельмі ўрадлівы, вось таксама. Кіренайка, ну гэта, конечно, не Егіпет, не Ніл, ці там вось пасеял одно зерно, атрымаў 20. Ну, там нет, конечно, таких вялікіх, такога вялікага выхлапа, і ж таксама добра. Таксама Сірыя, вось як бы месца абітання племянаў семітаў. Вось тут таксама шмат чаго расце і таксама акумулюе шмат багацця. І вось менавіта Персія, она вось, ложыць вока на гэты. Не толькі ложыць вока, але і захоплівае гэтай тэрыторыі. І вось для Рыма, вось, калі ён там займаўся, вось, хто займе трон, сасаніды пачынаюць атаку, але такі чалавек, які вось адказвае тут за такую правінцыю, як якраз такі Сірыю, са сталіцай, мабыць, вы ведаеце, Пальміра. Вось такі чалавек, нет, это не то. Так, спойлеру. Вось, Адынат. Такі чалавек, ён Адынат, ён вось рабіць свой выбор, ён не паддаецца Персіі, але як бы персы яны разбілі цалкам легіён Рыма, які быў там. Новы легіён Рым не мог паслаць, бо зноў жа грамадзянская вайна, якая не скончваецца ні на дзень. Але менавіта Адынат ён збірае свае войскі, і вось у рэзультаце добрых стратэгічных манеўраў цалкам разбівае войска Персіі. А калі б ён не разбіў, то гэта вельмі верагодна, гэта было так, што Персія яна захапіла б гэты Егіпет і Сірыю. І невядома, ці Рым змог бы адбіць яе назад. Але ж таксама, вось, дзякуючы Адынату, такія правінцыі багацейшыя, як Егіпет і Сірыя, засталіся ў саставе Рыма. Лишь як бы што было, калі Рым іх згубіў егіпецкае жыта, згубіў багатства Сірыі, Палестыны, Ізраілю. Як бы што б тады было, невядома. Але ж відавочна тое, што гэта б не было б добра для Рыму. Так, але ў гэтага ёсць і такі адваротны эфект. Вось калі Адынат, які захаваў усходнюю частку імперыі, вось літаральна, ад захопу Персіі. Яго жонка, вы, мабыць, чулі яе імя, Зенобія, пасля смерці свайго мужа, яна вось як бы займае трон, яна не вельмі спяшыць яго перадаваць сваім сынаўям. І вось гэтыя тэрыторыі, якія, дэ юра ўваходзяць у склад Пальміры, да гэтага Пальміра яна вызнавала над сабой верхавенства Рыма. І не толькі фармальна, а эканамічна яна выслала падаткі пад Адынатам, як бы, і Адынат ён прызнаў, што я падданы Рыма. Але ж Зенобія, яна не вельмі катэгарычна ў гэтым плане. То есть, вось, гэта тэрыторыі, які былі, як бы, пад кантролем войскаў Пальміры, бо, як бы, рымскія вайскі, яны ўвогуле не тут. Яны, зноў жа, займаюцца грамадзянскай вайной. Але ж менавіта дзякуючы вайскам Пальміры, зноў жа Егіпет, Анатолія, вось, паўночная Месапатамія, вось, Арабія, вось, Набатэя, яны, і дзякуючы гэтым вайскам захаваліся, але ж яны там засталіся. І калі яны засталіся, вось Зенобія глядзіць на Рым, як бы на сябе, як бы зноў на Рым, як бы разумее, што гэта шанец не плаціць падаткі. Вось як бы яна, як бы фармальна гаворыць, што так, Рым верхоўны, як бы ўсё добра, але калі Рым пытае, дзе падаткі? Дзе падаткі? Як бы Зенобія вось гаворыць, Рым падобны, дзе это вельмі вось верхоўны, дзякую, было вельмі прыемна і сыходзіць. Так, яшчэ утрымліваецца не толькі Зенобія, вось не толькі гэты палітычны як бы правал Рыма, што вось адна з правінцый проста ўзяла, то гэта добра, што яна абараніла, але ж дзякуючы гэта быў такі карт-бланш вось проста на тое, каб гэтай правінцыі быць незалежным. Таксама адколваецца не толькі Пальміра, бо
І астатнія правінцыі таксама глядзяць, а то што Рым вось ён кожны там 5 гадоў пагразае ў грамадзянскім, што як бы сёння ты там паслаў пісьмо, што вось паважаны Цэзар такі-то, магчыма, калі ласка вас папрасіць то-то, як бы табе даходзіць гэты ў ліст у Рым, але чалавек, да якога ты звяртаўся, ўжо забіты. Вось ужо іншы імператар. Як бы зноў пішаш ліст, ты зноў іншы імператар. І ты разумееш, што калі ты зараз штосьці зробіш, нават не вельмі прыемна Рыму, то гэта малаверагодна, што да табе прыйдуць і пакараюць. Таму таксама варта адзначыць, што вось тут на межах Рыма, вось на гэтым лімесе, або лімесе, войскаў Рыма не хапае, вось ну літаральна не хапае, таму што занадта працяглая. То есть, як бы, людзей у Рыме дастаткова, але ўсё ж такі не хапае, каб усё гэта ўтрымліваць, вось утрымліваць гэты поток варвараў, які тут ідзе. Таму рымляне прымаюць такое вырашэнне, як набіраць у сваю армію такіх людзей, вось з тых жа варвараў, якія жывуць на гэтых землях. Іх называюць рымляне федэраты. То есть, як бы, гавораць і гавараць ім, што вось, сябры, калі ласка, вось, давайте мы вам заплатім, мы вось, а вы прызнаеце сваё верхавенства Рыма, што вось вы падданыя Рыма і будзеце, калі ласка, вось абараняць нашу мяжу вось ад сабе падобных. Вось, калі ласка, калі прыйдуць там вашыя там родныя, то скажыце ім, што калі ласка, разверніцеся. Гэта не ваша тэрыторыя, тэрыторыя Рыма. Вось гэтыя федэраты таксама ўліваюцца ў Рым. Але ж яны не асімілююцца. То есть яны служаць у арміі, але ж яны вось распаўсюджаны такімі аддзельнымі часткамі. Тут частка федэратаў абараняе такі ўчастак мяжы. Вось тут як бы частка федэратаў там служыць у тыле. І гэта мае такі пабочны эфект, што таксама гэтыя федэраты бачаць, што Рым слабы палітычна. Што калі яны зараз зробіць палітычнае дзеянне, якое Рыму не спадабаецца, Рым нічога з гэтым зрабіць не зможа. Так. І таму вось падыходзім да вось Пальміран Кінгдам, вось з Адынатам і Зенобіяй. Вось. І таму у нас на тэрыторыі заходняга Рыму з'яўляецца такое дзяржаўнае абразаванне, як Галічная імперыя, Галлік Эмпайр. Ну, то есть тут гэта федэраты, ну і таксама галы, якіх тут Рым пакарыў у пачатку першага стагоддзя. Яно робіць сваю імперыю, як бы. Нават фармальна ёсць спробы, што вось мы не рымляне, мы там аддзельная дзяржава. Вось, казалось бы, хопіць, ну, выпраўляць усё, не смешна, як бы супыняць свае грамадзянскія войны. Вас амаль што персы не захапіла, вас Адынат толькі выратаваў, вось, як бы, яго зараз жонка там галоўная на гэтых землях. Што вы, як бы, ну, назад, каму, не смешна уже. І прыходзіць такі чалавек, як Аўрэліян. Ён давіць сепаратыстаў, якраз такі Зенобію і Гальскую імперію. Вось, ён сапраўды, ну, казалось бы, што гэта нейкія камандыры вось гэтай чарды імператару, ён будзе сядзець у Рыме і вось не дазваляць іншым вось змясціцца без вось гэтай должнасці, але ж яго ўсё роўна змесціць, ён вырашае, што будзе не так. І што як бы ён не нейкі рэвалюцыянер, але ён менавіта рэстаратар таго самага Рыма, вось, таго самага вельмі добрага Рыма, які там з Юліем Цэзарам, з Актавіянам Аўгустам, з Траянам. То есть ён не проста нейкі там чалавек з правінцыі, які прываблівае толькі ўлада, грошы, вось і прэстыж звання рымскага імператара. Ён сапраўды хоча выконваць должнасці рымскага імператара і перавесці Рым, ну, як бы зрабіць Рым зноў вялікім. Так. Ён давіць сепаратыстаў у 270 году, вось, Пальміра і галаў. То есть Гальскай імперыі няма, ён дамаўляецца з камандырамі вось гэтай Гальскай імперыі і нават не здараецца бітвы, бо як бы камандыры разумеюць, што навошта нам сражацца, калі мы, ну, як бы, мы, канешне, федэраты, але ж мы не роўня рымскай арміі. Таму давайте мы ўсё ж, ну, як бы, у рымскай арміі яшчэ захоўваецца прэстыж, як неперамогчы. І таму яны проста дамаўляюцца за спіной свайго камандыра, вось якраз кіраўніка гэтай Гальскай імперыі. Вось з Аўрэліянам і гаворыць, што давай мы здадзімся табе, а вось ты нам маёнтачкі даш, грошыкаў, а мы вось змясцім нашага камандыра. Ну, як бы Аўрэліян кажа добра і як бы таксама разбірае. Таксама
ну, змяшчае і расфарміруе гальскую імперыю, зноў жа вяртае гэтыя правінцыі пад кіраванне Рыма. І вось і таксама ён перамагае Зенобію. Так, ён будуе мур вакол самого горада Рыма, таму што вось старыя муры, яны ўвогуле яшчэ адносяцца там да царскіх і рэспубліканскіх часоў, бо бо ў гэтыя царскія рэспубліканскія часы вось Рым сапраўды там набягалі галы, там вось там гусі, галы, была сапраўды нейкая небяспека ўтаржэння. Але ж вось, глядзіце, то есть хто сюды ўвогуле прыйдзе, навошта тут мур будаваць, ўсё, там Ганнібала ўжо не будзе ніколі пад варотамі. Рым ён непераможны ўвогуле, наша там імперія сына Фіны, імперія без межаў. Мы ўвогуле там межы Рыма ніколі не скончваецца. Але Аўрэліян будуе ўсё ж такі разумее, што вось калі хтосьці прыйдзе яго змяшчаць, то ён можа абараніцца ў Рыме. І таму ён будуе вось ужо вакол вельмі разросшагася Рыма, таму што насяленне Рыма таксама павялічылася вось гэтых ранніх рэспубліканскіх часоў, да вось зараз імперскіх часоў, да 3 стагоддзя, проста кратна павялічылася, там амаль што дзесяткі, сотні разоў. Таму ўсё ж таксама плошча горада павялічылася, таму старыя сцены, яны ўвогуле амаль што нічога не ўтрымліваюць. І таму за свае заслугі перад Рымам, вось за прыяднанне вось Пальміры і гальскай імперыі і вяртанне іх назад у такое лона Рыма, Аўрэліян заслугоўвае сабе тытул спачатку рэстытутор орієнталіс, то есть рэстаўратар усходу, а потым рэстытутор орбіс, то есть рэстаўратар усяго свету, што ён захаваў Рым, ён выратаваў яго ад гэтай калапса, таму што калі б ён не разбурыў гэтай варварскай імперыі, то, магчыма, падзялілася яшчэ Паўночная Афрыка, і Рым бы разбыўся яшчэ раней, там, за 5 стагоддзе. Але вось дзякуючы яму, яго кампаніям, Рым, ён зноў адзіны палітычна. Наколькі часу невядома, але ж ён зноў адзіны. Таксама невялікае адступленне, і сведкі пра Аўрэліяна. Аўрэліян таксама быў паклоннікам такога культу, як Сол Інвіктус, то есть непераможнае сонца. Гэта такі быў монотэістычны культ у Рыме, які набіраў папулярнасць сярод, асноўным сяроддзе ваенных. Ваенныя сапраўды былі такім цікавым саслоўем у Рыме, дзе якраз гэтыя тайныя культы набіралі сваю моц, то есть хрысціянства, маніхейства, Сол Інвіктус, мітраізм, стоицизм, гэта не як рэлігія былі філасофіі, яны вельмі былі папулярныя якраз такі ў воінскіх кругах. І якраз такі ваенныя, яны былі падвержаныя да гэтых ідэяў, бо іх гэта прываблівала. Вось якраз такі Аўрэліян, які паходзіў з ваенных, таксама ён прынёс у Рым такія разуменні, як Сол Інвіктус, і якраз такі насаджаў яго і шчыміў іншыя культы, такія як, напрыклад, хрысціянства. Таксама гэты Сол Інвіктус будзе фігураваць далей. Але зараз, ў 275 году, калі толькі прайшло 5 гадоў, толькі Аўрэліян справіўся з гэтымі сепаратыстамі, толькі там змог захаваць бяспеку меж, ён там правёў невялікую грашовую рэформу Антоніанус Аўрэус, то есть золата Аўрэліяна. Антоніана. Кажется, што здаецца, што ўсё яшчэ наперадзе, толькі 5 гадоў. Трэба яшчэ там, трэба зрабіць рэформу наследавання, рэформу адміністрацыі, бо гэтыя, каб было больш прытокаў грошаў у казну, бо разумееш, што цалкам трымацца на гэтай рабаўладальніцкай мадэлі немагчыма. Канешне, гэта культурныя традыцыі, увогуле база цывілізацыі, але ж гэта эканамічна ўвогуле невыгадна траціць столькі грошаў на атрыманне новых правінцый і забірэнне з іх рабоў, але ж калі гэтыя новыя правінцыі не паступаюць, старыя яны становяцца абузай. Яны не даюць столькі падаткаў, колькі патрэбна на іх забеспячэнне, на забеспячэнне нуждаў Рыма, аб іх абароне іншых правінцый. Таму іх трэба драбіць. І трэба ім кіравацца болей эфектыўна, таму што Рым
Ну, сапраўды, зараз мы маем такія вялікія дзяржавы, так як там, напрыклад, Канада, ЗША, там, Расійская Федэрацыя, якія там цянуцца на вялікія сотні тысяч кіламетраў. Вось увогуле ў 20 стагоддзі у нас была Брытанская імперія, якая там мала вось тэрыторыя амаль што на ўсіх заселеных кантынентаў, то есть мала прэтэнзій на Антарктыду. Вось гэта ўсё кіравалася, але ж трэба разумець, што з тэхналогіямі позняга антычнасці, вось інстытутамі, немагчыма было эфектыўна збіраць падаткі, кіраваць і рэагаваць вось на усе события, якія адбываліся ў гэтай імперыі. То есть як бы набежалі варвары, што трэба у сроку, ну, максимум 2 тыдні на гэта адказаць, каб яны не ўзялі, не сышлі просто. А вось калі гэтае пісьмо дабяжыць там да чыноўніка, там потым ад чыноўніка да чыноўніка, вось калі гэта прыйдзе ў Рым, гэтых варвараў ўжо і след прастыў. То есть таму няма такіх тэхналогій, каб эфектыўна і хутка рэагаваць там праблемаў вось з поўначы Брытаніі, там вось з нейкай малай Мезіі. Вось, ну, няма тэхналогій, няма інстытуту, каб гэтым эфектыўна кіраваць. Вось ты не можаш адначасова эфектыўна вось гэтых усіх правінцый вялікіх збіраць эфектыўна падаткі. То есть як бы вельмі лёгка абысці сістэму падаткаў, як бы і абходзіць так вось гэта паганскае духавенства, ну, але большасць з яго на падаткамі не аблагалася. Вось гэтыя эліты, якія былі на зямлі, яны абхадзілі гэтую сістэму падаткаў і ўвогуле больш, ну, сапраўды, на падтрыманне гэтай правінцыі, на яе абарону ад варвараў, каб гэта яна заставалася там у Рыме, траціцца проста велізарная колькасць грошаў. Вось на ўсё забеспячэнне потока гэтых рабоў правінцыю. Але падаткі, якія яна плоціць, ну, просто яны меншыя, чым патрэбна. То есть дзяржава у сучаснай эканамічнай мадэлі, вось навейшага часу постіндустрыяльнай эканомікі, дзяржава можа жыць у доўг. Але ў тыя часы гэта было немагчыма. Трэба, каб прыбытак быў больш за кошты. І каб гэта зрабіць, трэба зрабіць рэформу ўсей імперыі. І пажадана яе нават добра падзяліць. Каб вось адзін манарх кіраваў усходняй імперыяй, і там даглядаў там за Дунаем, там вось за гэтымі персамі, вось каб ён вось рэагаваў на события, вось на всякие рэчы, якія адбываюцца вось тут вось. А іншы монарх, ён кіраваў заходняй імперыяй. Вось каб ён рэагаваў на гэтых піктаў, на гэтых варвараў, якія там вось з Рэйна сюды бягуць. І каб гэта ўсё было эфектыўна. Вось калі імперія дзеліцца, калі вось гэты апарат, вось у яго нават на одну ступеньку менш, але гэта найшмат эфектыўнейш вось кіраваць адной вялікай імперыяй з Рыма. Рым, вось, ну, з яго нават цяжка дабрацца, вось як бы калі ты там дабярэшся з гэтага Рыма там да нейкай Палестыны, трэба там або па моры доўга плыць, або там вось прайсці праз гэты Гальму, там праз горную Далмацыю, вось пра Фрахі, вось Дарданеллы, Басфор праплыць, як бы гэта вельмі доўга. І таму вось рэагаванне на падзеі, вось адбылося нейкі землятрус, трэба там гуманітарную дапамогу, там вось заўважылі сармату, срочна легіёнаў паслаць. Але калі гэта прыйдзе зноў жа, то будзе занадта позна, каб на гэта рэагаваць. І можа ўвогуле не зарэагаваць. Таксама карупцыя, подкуп на месцы, федэрацыя, ну вось як бы небяспека, бо як бы ганцоў могуць літаральна забіць, таксама прысутнічае. Вось гэта адна з такіх прычын, чаму менавіта імперыя мае быць падзелена. Таму што калі яна не будзе падзелена, то яна не можа проста будзе сябе забяспечваць. Як бы здавалася, ну вось, 275 год ад Раства Хрыстова, вось зараз яшчэ так шмат рэчаў зрабіць, але ж Аўрэліян на мяжы імперыі. Ён адпраўляецца на яшчэ одну місію, каб забяспечыць бяспеку яе межам. Яго збіваюць свае генералы. І яны ж адразу жалеюць і шкадуюць аб гэтым, таму што яны насамрэч былі трошки падманутыя. Таму што сакратар Аўрэліяна, ён вельмі баяўся пакарання, бо як бы Аўрэліян, ён быў вельмі жорсткім у сваіх мерах, і ён якраз такі дзеля мэту выдаўлення карупцыі і некампетэнтнасці, ён карыстаўся вельмі такімі жорсткімі наказаннямі
за праступкі. Вось як бы сакратар ён праступіўся, не вырашыў чакаць, пакуль яго сведкі аб яго праступкі дайдуць аб Аўрэліяна, таму ён як бы распавёў афіцэрам, што гэтыя афіцэры ёсць у гэтым чорным спісе Аўрэліяна, і што іх таксама хутчэй заб'юць. Ну як бы і афіцэры таксама, ну, гэта генералы падумалі, што вось лепей ўсё ж такі, каб не нас забілі, а каб мы забылі. Але ж вось яны забілі, і зноў жа гэтая крывавая карусель робіць новы абарот. Зноў жа вось гады проста гэтых імператараў, якія смяшчаюць адзін за адным, прыходзіць адзін, прыходзіць іншы. Вось гэтая эканоміка зноў жа адкатваецца назад, яшчэ менш. Вось як бы нават тыя надзеі, якія прынёс Аўрэліян, вось усё скончваецца, всё, давай, ура, нарэшце. Але не. Але насамрэч не. Дыаклетыян, такі чалавек, ён з'яўляецца такім працягам і нават сканчэннем крызіса 3-го стагоддзя. Вось усё ж такі, нарэшце, надышоў канец. Нават не праз Аўрэліяна, але ён усё ж такі надыходзіць. Праз 15 гадоў пасля яго смерці. Вось. У 284 году такі чалавек, як Дыаклетыян, Гайус Аўрэліус Валерыус Дыаклетыянус, з такой рымскай правінцыі, як Далмацыя. Вось як мы таксама, мабыць, ведаеце, але яна вось тут вось, дзе зараз знаходзіцца заходняя частка Харватыі, вось гэта прыбярэжжа ілірыйскае. Вось Дыаклетыян паходзіць менавіта з яе. Так, і ён у 284 годзе, тады пры ўладзе знаходзіцца такі імператар, як Карый, і Дыаклетыян, ён якраз праз рымскую армію, вось як бы, калі адна з такіх рэчаў, якіх абвінавачваюць, ну, як бы не абвінавачваюць, але ж проста гавораць пра старажытную імперію, што ў іх, ну, якраз і ў дзяржавах да сучаснага часу, што ў іх як бы дрэнна працавалі сацыяльныя ліфты, што вось як бы ты там быў замацаваны ў гэтых кастах. То есть як бы калі ты там нарадзіўся сынам каваля, то ты будзеш кавалём. Калі ты там нарадзіўся ў сям'і селяніна, то ты заўсёды будзеш селянінам. Але як бы армія, вось у большасці такіх выпадкаў была менавіта такім сацыяльным ліфтам. Вось калі ты там мог там прыбыць там з нейкай там, ну, Ілірыя гэта дзе там, што там увогуле? Ты што там рабіў увогуле коспас, ну, як бы, удачы. Як бы, але ж навошта ты там у Рыме? Але ж калі вось ты, вось гэты нават там з Далмацыі, там, з Брытаніі, там, з Маўрытаніі прыходзіш у рымскую армію, як бы, служыш у яе добра, як бы, праказваеш свой талент, там, нейкую экстраардынарныя здольнасці, то ты вось ідзеш вверх па гэтай лесвіцы, вось дзякуючы гэтаму вось такі просты чалавек, як Дыаклетыян, змог падняцца там да вышэйшых армейскіх званняў. І вось у 284 годзе, вось перад адной з цырымоній, імператар Карый яго внезапна забівае молнія. І гэта не Дыаклетыян быў. Определенно. Як бы мовіць так, адназначна. Гэта быў не Дыаклетыян, вось па яго словам. І як бы калі ты там гаворыш, што вось я думаю, што Дыаклетыян забіў імператара Карыя, то Дыаклетыян гэта казаў, што я думаю, мне трэба забіць цябе. Таму вось. І ён абвешчаны імператарам. Калі вось Карыя ударае молнія, вось армія гаворыць, што вось наш імператар, як бы зноў жа пару бітв, вось з пару бітв, і Дыаклетыян, ён становіцца на пост імператара. Ну, здавалася б, гэта ачырны, там, ужо у нас там было, там, 30-40 імператараў, вось гэта што, чым ён вось адрозніваецца ад іх? Як бы ён не Аўрэліян, як бы, ну, што, вось, пройдзе яшчэ год, там, або там 9 месяцаў, зноў жа, яшчэ адзін Дыаклетыян номер 63. І што нам з гэтага? Але ён таксама, у яго ёсць мэта. Мэта такая ж, як і Аўрэліяна, і гэта не выратаваць Рым ад палітычнага калапсу, але гэта таксама мэта ёсць, але зноў жа вярнуць Рым да такога стану, вось да ідэальнага стану, да стана Цэзара, вось да стана канца 2-го стагоддзя, калі імперыя толькі пачыналася. Вось да гэтага ідэальнага стану яго галаве. То есть, зноў жа, не стварыць нешта новае, там, не зрабіць рэвалюцыю, але менавіта аднавіць старое.
выняць з пепла тое, што далёка было забыта і вось і спалена ў гэтым вогнішчы грамадзянскіх войнаў, палітычных крызісаў, эканамічнага ўпадку. Вось гэта зноў жа ўзяць, адрахнуць, палепшыць і сказаць, што вось мы зноў жа на такім жа ўзроўні нават лепей. Так, вось, Дыаклетыян нават хацеў, што яго называлі не кіраўніком, а гаспадаром. Вось ён таксама вызнае культ Солон Віктус, таму ж і вось як і Аурэліян, і ён таксама, ну, Солон Віктус і так ужо абвешчаны пры Аурэліяне была дзяржаўным культам, але Дыаклетыян яго нават узносіць далей, і на манетах, які ён пячатае, ён ставіць сябе побач. І як бы ён говорыць, што вось глядзіце, вось Бог, а вось я побач з ім. Как бы над ім, конечно, вось гэтых праменьчыкаў няма, то есть ён не абвяшчае сябе Богам, але ён абвяшчае сябе набліжным да яго, вось яго там, ну, сябрам. Не памазнікам, конечно, але ж блізка да гэтага. Вось. І ён выстрайвае вельмі такую іерархію, якая дапамагае вось захоўванні структуры, каб яго не змясцілі. Вось як бы ён, калі раней імператары былі болей такімі добрымі рабяткамі, вось як бы, вось, глядзіце, народ, я разам з вами, вось, там, як бы, Цэзар хадзіў там па вуліцам Рыма, як бы, вось, калі імператары стараліся сябе паказаць не як нехта з іншай увогуле класу, вось, як бы, я, не вы, вось, проста людзіны, але наадворот, вось, я з вами, то Дыаклетыян, ён наадварот. Ён казаў, што вось я самы круты, вось, не набліжайцесь да мяне. Я амаль што Бог, я як бы стаю разам з ім. А вы мои падпарадкаваныя, і вы падпарадкоўваецесь на мяне не таму, што вы так хаціце, або я так хачу, а таму, што так трэба. Таму, што інакш не будзе ўвогуле нічога існаваць. Таму, што Солон Віктус так хоча. І гэта таксама станоўча як бы адлюстроўваецца на сістэме кіравання і на аўтарытэт імператарам. Тое, што зараз можа, мы думаем, ну, цэнтралізацыя, навошта? Трэба ж сістэма стрымак, як бюракраты, каб наадварот шмат улады не трапляла, бо як бы, але насамрэч у тыя часы цэнтралізацыя гэта менавіта тое, што патрэбна. Гэта была такім галоўнай мэтай для здаровага функцыянавання дзяржавы. І Дыаклетыян вось такім падыходам, што я не вы, я вышэй за вас, да гэтага трошкі набліжаецца сваім аўтарытэтам, які падымае проста яго да нябёсаў. І перад Дыаклетыянам ён бачыў, якім стане знаходзіцца імперыя, вось па гэтым тром галоўным праблемам: эканамічнай, спадчыннай і ваеннай, ну і таксама адміністратыўная, якая ідзе побач, ён вось робіць тры такіх вялікіх вырашэння. Ён дорыць свайму галоўнаму генералу Максіміяну заходнюю частку імперыі, так, у 285 годзе. Таму што ён разумее, што цалкам, ну, то есть гэта нават усе, ну, як бы на палітычных мапах нават гэта можа не адлюстроўвацца Рым адзін, але ж кіруецца оно вось заходняй імперыяй, кіруецца Максіміянам, і Максіміяна, ну, у генерала тытул Цэзар, а у Дыаклетыяна тытул Ауст. І Дыаклетыян, ён кіруе з такога горада, як Нікамедыя. Ось так, тут не з Бізантыюма, не з Канстантынополя, бо яны яшчэ не заснаваны і не з'яўляецца цэнтрам усходняй імперыі, але з такога горада, як Нікамедыя. Ось зараз яна займае яго нішу, вось такім анаталійскі горад, які вось несе за сабой грэцкую спадчыну і з'яўляецца такім адміністратыўным цэнтрам усёй усходняй імперыі. Вось ён як бы дзеліць са сваім генералам Максіміяном вось прыкладна па такой часткі, то есть як бы Ілірыя, вось як бы заходняя паўночная Афрыка, вось прыкладна вось па гэтаму мерыдыяну, вось у заходняй імперыі кіруе Максіміян з тытулам Цэзар, а ў усходняй Дыаклетыян з тытулам Цэзар. Вось межы прыкладна такія, і потым яны яшчэ будуць паўтараць. То есть нават Каракала ён таксама дзеліць імперыю па такім межам, бо як бы было відавочна, што імперію трэба дзяліць, што нельга кіраваць такой вялікай імперіяй з аднаго цэнтру. Неэфектыўна.
Як бы, ну, ты не будзеш кіраваць усёй імперыяй, ты будзеш кіраваць толькі невялікай часткай. Далей ужо гэтае кіраванне проста немагчыма з лагістычных прычын. Але і гэтага дзялення яшчэ застаецца мала, таму што вось нават гэтыя дзве вялікія падзеленыя імперыі, але гэтага недастаткова, нават з таго ж Рыма неэфектыўна кіраваць Брытаніяй. Таму што вось нават з таго ж Рыма не даходзіць туды. Але насамрэч сталіца заходняй імперыі была не ў Рыме, а ў Медыялануме. То есть гэта ўжо нават таксама сімвалічны такі момант, таму што Рым ужо ён успрымаецца не болей як сапраўды адміністратыўна або там ваенная сталіца Рыму, такая болей культурная, болей духоўная, то есть тут былі нашы пачаткі, але ж ну як бы відавочна, што ну ніхто будзе з Рыма не кіраваць, то есть як бы адтуль незручна, ён такі вельмі адкрыты да нападаў, як бы яго незручна абараняць, там сядзіць шмат элітаў, там сенат, ну навошта той сенат? Ну ён гаворыць сабе штосьці, там кожны дзень там хлеб праядалі, ну як бы, ну ай, все вушы прыжаў, там паеду ў Медыяланум свой. І сапраўды Медыяланум, сапраўды сучасны Мілан становіцца сталіцай кіравання за заходняй імперыяй. Ён такі вось знаходзіцца ў зручным месцы. Вось адсюль як бы магчыма і паўднёвую Італію паслаць, як бы і ў Гішпанію, там і ў Галію, Брытанію, як бы вось ён такі знаходзіцца, ну такі не зусім у цэнтры, але ж ну зручным месцы дзеля кіравання. Але нават гэтага недастаткова, таму Дыаклетыян вынаходзіць такі канцэпт як тэтрархія. Як вы тут бачыце, што тэтрархія, тэтра, то есть 4, вось Дыаклетыян дзеліць імперыю на 4 часткі, то есть вось на гэтыя дзве часткі, якія ён і так падзяліў, ён яшчэ іх дзеліць на дзве. Вось як бы заходнюю частку ён дзеліць на, вось якраз застае Максіміяну, аддае Максіміяну вось Італію, паўднёвую заходнюю Афрыку і Гішпанію, і таксама знаёмаму Максіміяна Канстанцыю, вось Брытанію і Галію. І ў сваім ён як бы здае свайму знаёму, там зяцю здаецца, Галерыю, вось Балканы, Грэцыю і Ілірыю, а сабе застаўляе вось багатыя, найбагацейшыя проста тэрыторыі, мы абмяркоўвалі Сірыі, Егіпта, Понта і Анатоліі, і паўночнай Месапатаміі яшчэ. І вось такія сродкі, што вось як бы здаецца, ну як бы усходняя імперыя адна, але разумела, што як бы калі адной часткі, ну калі адной з яе частак спатрэбіцца дапамога другой, то яны як бы взяць, таму як бы ну магчыма там паклікаць яго, як бы ён мяне пакліча, як бы ўсё там узяткі гладкія. Таму як бы ўсё вельмі павінна адбывацца так, ну як бы плаўна. Ну, як бы што здарыцца, калі пакаленне пераменіцца, вось, ну, мы паглядзім, што здарыцца, але ж, ну, працуе гэта эфектыўна, калі яны жывыя і знаходзяцца ў такіх зносінах паміж сабою. Але нават уся кроўная родства, як даказвае гісторыя, не з'яўляецца такім вялікім бар'ерам для войн. Яны так перашкаджаюць, альянсы фарміруюць, але ж там, калі вырастае сыны, унукі, то гэта, наадварот, становіцца такой прэтэнзіяй. То есть, вось, а я маю родство да вашага трона. Вось, а вы не маеце такого родства. Таму, насамрэч, ці гэта сапраўды так, ці яно больш дапамагала, ці яно больш перашкаджала еднасці розным дзяржавам, розным рэгіёнам. Вось таксама пытанне. Але ж здарылася, што здарылася. То есть, як бы тут кіруе Канстанцый са сталіцай у Трыеры. Трир, іншы рэгіён, то есть Італія, Афрыка і Іспанія. І вось цікава, што Максіміян, ён таксама атрымоўвае вось тытул, бачыце, не Цэзара, а Аўгуста, як Дыаклетыян, то есть як бы ён ставіць сабе на роўных. То есть сапраўды гэта не заходняя імперыя зараз падпарадкавана ўсходняй, то есть не ў заходняй імперыі зараз кіруе Цэзар, усходні Аўгуст, а і ў заходняй частцы і ўсходняй частцы кіруе Аўгусты. А ўжо ім падпарадкаваны тыя, хто кіруюць у Галліі, ў Брытаніі, Цэзары, і ў Балканах таксама Цэзары. То есть такая сістэма, каб ўсё ж такі, каб гэта трымалася зараз, каб на нейкую частку імперыі напалі, як бы з іншых магчыма было выцягнуць дапамогу,
Але ж таксама такая сістэма, што як бы вось гэтыя часткі былі не вельмі вялікія, каб імі магчыма было кіраваць, каб яны не выходзілі за ліміты лагістычных тэхналогій і магчымасцяў тых часоў, каб як бы магчыма было хутка рэагаваць на нейкія бедствы, на нейкія падзеі і эфектыўна. Вось. І вось каб адначасова задавальніць гэтыя два патрабаванні, і была ўведзена такая сістэма тэтрархіі. Вось як бы проста калі гаворыць, што вось яна была падзелена, а навошта падзелена? Вось менавіта каб для гэтага падзелена, каб эфектыўна кіраваць і каб добра адказваць на экстрэннай сітуацыі. І гэта яшчэ не ўсе адміністратыўныя рэформы. Гэтая тэтрархія, яна павінна была, па-першае, вырашыць ваеннае рэагаванне. Таксама яна павінна неяк вырашыць крызіс наследавання, таму што у кожнай частцы крызіс кожная частка нас наследуе аддзельна. І таму ўсё ж такі там нават спрабавалі стварыць новы закон, што вось толькі сын мае унаследаваць вось гэтую частку імперыі свайго таты. Таму што вось калі ў Рыме, то эліты скажуць, чаму не я? Чаму твой сын? Вось я таксама, я Базіліус, хачу стаць імператарам, і што ты мне зробіш? Але вось калі ты стварыў новую тэрытарыяльную адзінку, то ў яе няма нейкай там традыцыі спадчыннасці. І ты там можаш пісаць у законах там все, што хочаш. Там галоўнае, каб людзі былі задаволены. Ось і таму там гэтая сістэма спадчыннасці і наследавання магла працаваць, каб ад таты сыну, а да сына ўнуку. І гэта будзе працаваць, калі яны будуць існаваць. Далей таксама, гэта былі не ўсе адміністратыўныя рэформы. Вось яшчэ адміністратыўная рэформа менавіта правінцыі. Таму што вось калі у тебе ёсць такія вялікія правінцыі, як тут была добрая мата, вось, Далматыя, Ілірыя, і вось правінцыя Італія, або правінцыя там, Іспанія та Реконсенсіс. То есть, вось, менавіта ад імя адной правінцыі ідуць падаткі ў Рым. І каб гэты ўсе падаткі сабраць, уже местныя чыноўнікі вось збіраюць і слаюць Рым. Таму правінцыі вялікія, суадносна падаткі з іх вялікія. І вось калі ты там заплаціў там вялікія, але ты там трошкі не плаціў, то гэта будзе незаўважна, таму што ўсё роўна там вялікая колькасць грошай. Мабыць, у іх там не ўражай, мабыць, там яны мала золота здабылі ў гэтым годзе, таму ладно. Даслалі там на 10% або там на 5% менш, чым у мінулым годзе, але і што такое? І нічога. Але ўсё ж такі трэба разумець, што вось калі ў гэтай правінцыі там эліты сышлі ад падатку ў гэтай, у гэтай, у Далмацыі, у Дакі, то гэта такія велізарныя грошы проста не ідуць у Рым і не ідуць на фінансаванне імперыі. І вось, і таму чакаюцца новыя грошы, і яшчэ горшая эканамічная сітуацыя. І вось, каб што зрабіць, каб людзі не пазбегалі ад налогу. І каб вось ад гэтай правінцыі, вось, зямля была адна, все, новой зямлі не атрымоўваецца захапіць. Рым уткнуўся ў бар'еры. І як так зрабіць, каб з адной правінцыі было больш грошай? І адказ на гэтае пытанне гэта зрабіць больш правінцый. То есть, калі ты была на вялікая правінцыя Понт, з аднога Понта атрымалася, як вы бачыце, шмат правінцый. І вось калі ты гэтыя правінцыі дробіш, то у цябе болей ёсць кантроль за справаздачай. То есть, для цябе болей заўважна. То есть, не толькі у такіх, у адносных, то есть, ты там, прыслалі там 110% ад падаткаў мінулага года, або там 95% мінулага года. Або там, вось, калі ёсць вялікія разніцы ў адсотках, то ты тут заўважыш. Але калі правінцыя вялікая, то у абсалютных валюце, калі хтосьці крадзе, то гэта не заўважна. Але калі правінцыя менш, то калі крадуць вось якраз у абсалютнай меры, не ў працэнтах, то есть, і гэта таксама на працэнтах адбіваецца, гэта ўжо болей заўважна. Вось тады вось тут пазмернуць выплаты налогаў у эліт не атрымоўваецца. Вось гэта дзяленне на правінцыі. Вось, дарэчы, гэта правінцыйная сістэма, вось, дзе вы бачыце Анатолія тут пакроена, там дзесьці больш там за 20 правінцый, але гэта там потым яшчэ дыяцэзы. Дыяцэзамі кіруюцца вікарыямі. І вось, дарэчы, сам Рым упаў, але ж
нават і першы Рым, як бы і працяг Рыма паў, але ж гэтая тэрытарыяльная сістэма, яна і зараз захоўваецца, і зараз і актыўна карыстаецца. Таму што зараз каталіцкая царква таксама падзяляе свае тэрыторыі на дыяцэзы і вікарыі, якімі кіруюць. Вось так. Таксама і гэтая сістэма падзялення на правінцыі была настолькі эфектыўнай, што яна праіснавала ажно там да сярэдзіны 15 стагоддзя. То есть нават у гэты ўсходні Рым, які там працягне там ось існаваць, там пасля падзення заходніх, там пасля нападу арабаў, сельджукаў, асманаў, вось да падзення Канстантынополя, вось гэтая сістэма, якая была закладзена напрыканцы 3 стагоддзя, яна была захоўвацца. Вось на працягу гэтых больш чым за тысячагоддзя гэтая сістэма існавала, і тым самым яна паказвае сваю эфектыўнасць. То есть, як бы сапраўды, на такую вялікую праблему з вялікім размахам, і вось такое ёсць вялікае вырашэнне таксама з вялікім размахам. Таксама з'яўляецца такі тэрмін, як дукс. Ён у розных народах, на розныя гаворы будуць перагортвацца па-рознаму. Напрыклад, калі вывучалі ангельскую і цікавіцеся гісторыяй ангельскай, то таксама тэрмін дачы і дюк, ён паходзіць менавіта ад рымскага слова дукс. І таксама дуче таксама паходзіць ад лацінскага слова дукс. І дожы, які там будуць кіраваць Венецыяй, таксама паходзіць ад слова дукс. Вось, таму, насамрэч, гэта, мабыць, нецікавая людзям тэма, як адміністрацыя, насамрэч, вельмі мае вялікі ўплыў, таму што дзякуючы ёй і можа існаваць увогуле нейкая дзяржава, нейкае фарміраванне, якае можа абараняць гэтай тэрыторыі там і несці нейкае культурнае або навуковае асветніцтва. Гэты корань, гэта ёсць аснова, база любога існавання любой дзяржавы. Гэта менавіта адміністрацыя. І ў Рыме была праведзена рэформа Дыаклетыянам. Таксама варта адзначыць рэформы Дыаклетыяна ў ваеннай галіне, таму што Дыаклетыян ён павялічвае размер войска на вялікі памер. То есть, як бы, калі да гэтага войскаў было 200 тысяч або 100, там 250 тысяч, то зараз яго 500 000, то есть у войскі тых, хто менавіта служыць. І таксама ён уводзіць вельмі шмат баявых падраздзяленняў конніцы. Вось таму што сам Дыаклетыян быў з кавалерыі, ён як бы бачыў, як яго кавалерысты, яны проста вырашаюць сход бітвы. Вось, ну, гэта таксама магчыма лічыць вось такім каранёў, потым які выліцца ў заходнееўрапейскае рыцарства. Вось гэты катафрактарыў таксама ўсходняй рымскай імперыі, вось таксама яны могуць браць свае вытокі вось менавіта з гэтай рэформы Дыаклетыяна, якіх там ён уводзе вельмі шмат конніцы ў армію. Таксама яшчэ іншыя ёсць ваенныя рэформы, таму што армія падзелена менавіта на памежныя гарнізоны, і ёсць менавіта манеўраныя мабільныя войскі ўнутры імперыі, то есть комітанцес, якія войскі ўнутры імперыі, і лімітаны, то есть ліміц, то есть якія менавіта служаць на гэтым лімісе, то есть на межы. Ну, здавалася б, гэта павінна было існаваць раней, але ж раней менавіта, калі не хапала войск мабільных, бралі войскаў з межы. Але як бы на вопыце Дыаклетыяна ён разумее, што калі браць войскі з межы, то потым ты будзе скарыстаць там 3 разы больш войск, каб потым усіх тых вараў, якія з гэтага участку межы, які ты ўзяў войскі весці, які ўвогуле праваліся сюды, каб іх назад адсунуць і зноў жа іх перамагчы і вярнуць сабе кантроль над гэтым участкам межы. Таксама ён надзяляе кіраўніцтва горада і такое адміністрацыю ад менавіта кіраўніцтва арміі, таму што да гэтага должнасці адміністрацыі, яны частка дубляваліся, і вось менавіта і зачасту вось ваенныя таксама кіравалі горадам, а нейкія там адміністрацыйныя ўлады кіравалі арміяй. Вось як бы Дыаклетыян іх безмяжовы кажа, што вось армія, ён адводзіць яе з гарадоў менавіта так бліжэй да межы, менавіта да ваенных пунктаў. Вось армія сепарыруецца, і вось армія будзе здесь, тут, а вось тут у горадзе будзе адміністратары. Яны не павінны перамяжоўвацца абсалютна ніяк. Ну і гэта пазітыўна, як бы дадатна
адлюстроўваць на эфектыўнасці кіравання, эфектыўнасці арміі. Бо як бы няма нейкіх вельможаў, якія сабе бяруць там вось палкі пад свой пачатак і говораць, што вось я кірую гэтым горадам і кірую гэтай арміяй. То есть адначасова ў руках аднаго чалавека ёсць і сродкі забеспячэння гэтай арміі і адна армія. То есть ён ужо з'яўляецца такой адзінкай, якая можа падняць нейкі мяцеж і сапраўды вось і маць нейкія сродкі для падтрымання гэтага мяцежа, і гэта вельмі непажадана. І таму дзеля таго, каб гэта не адбылося, Дыяклетыян якраз такі і размяжоўвае гэта. Таксама гэта болей эфектыўна, бо як бы у арміі ёсць менавіта тыя людзі, які фокусуюцца толькі на ваеннай справе, там толькі на забеспячэнні войскаў, а адміністрацыя фокусуецца толькі тыя людзі, якія фокусуюцца толькі на адміністрыраванні і кіраванні землямі, за якія яны адказны. То есть не трэба, каб адзін чалавек адначасова адказваў за тое і тое, бо тады ў абодвух перыметрах яго здольнасці будуць менш, чым калі б ён патэнцыйна фокусаваўся толькі на адной справе. Адлюстроўванне Дыяклетыяна як такога чалавека блізкага з Богам, з Солам Інвіктусам. Вось. І таксама Дыяклетыян ён уводзіць падаткавыя эканамічныя рэформы, якая таксама было вельмі патрэбна імперыі, бо недастаткова проста разбіць правінцыі і чакаць, што вось я падзяліў намаляваўчыя лініі, павялічыў апарат чыноўнікаў і зараз вось зажывем. Не, яшчэ трэба больш гэта ўсё, бо як бы уся сістэма ўжо яна арыентаваная на іншыя маштабы. Рым ён ужо не можа распастраняцца, яму трэба быць самапатрымліваючыся, самадастатковым. Але гэта складана спраўдзіць, але Дыяклетыян ўсё ж такі бярэцца за гэтую справу і ён робіць такую рэч. Падатковая эканамічная рэформа. Спачатку Дыяклетыян у 301 годзе робіць эдыкт, каб стабілізаваць цэны, але гэта эканоміка нават тады так і не працавала. Калі ты там кажаш, што вось проста эканоміка, я табе замарожваў у часе, так насамрэч не працуе. Таксама трэба разумець, што недастаткова яшчэ проста падзяліць імперыю вось на правінцыі, але ж трэба яшчэ і неяк палепшыць налогаабкладанне вось гэтых самых адзінак. Таму вось, як вось працавала налогаабкладанне раней, да цябе прыходзіць нейкі чыноўнік, ён кажа, што вось, значыцца, аддай така ты нам, калі ласка, вось па твоей дабраце, аддай-ка ты нам 10% з твайго ўраджаю. Ты аддаеш там. Магчыма, аддаш 8, магчыма, 11. Праверыць для яго гэта, амаль што немагчыма. Гэта на тваей сумленнасці аддаць мінуты 10%. То есть табе ніхто там не вылічвае, колькі у цябе зямлі, колькі там у цябе сродкаў, актываў тваіх, як ты там свае грошы здабываеш, проста. Па чыстым слове, дай, калі ласка, 10%. Сапраўды, калі у цябе там велізарны маёнтак, ты там выкатваеш одну бочку капусты і кажаш, сору, і мне там толькі ў гэтым годзе 10 бочак капусты, то да цябе будуць пытанні. Але ж калі гэта рабіць все грамотна, нават не абавязкова грамотна, просто не так паліўна, так казаць, то гэта вельмі лёгка проста абхадзіць гэтую сістэму. Магчыма, лёгка там аддаваць 2%, 5%, паўадсоткі, і ніхто гэта не заўважыць. Але ж пры Дыяклетыяне ён разумее такую праблему, што ў нас амаль што ўся імперыя пазбягае ад падаткаў, таму ў нас грошаў мала, трэба больш грошаў, мілорд. Таму трэба зноў жа рабіць так, каб гэтыя землеўладальнікі, у якіх там рабы працуюць на плантацыях, на сваіх віллах, каб яны нам прыносілі свае грошы, гэта 10%. Вырашылі яны столькі, каб даваць нам 10%. Таму што каб не пазбягалі ад падаткаў. І робіць такая сістэма, што ёсць адзін чалавек, ён вылічвае менавіта саму плошчу зямлі. Вось ён ходзіць, робіць аккаунты, кожны, здаецца, 5 гадоў там праходзіць вялікі перапіс, ты гаворыш, што я Васілій, у мне вось такі маёнтак, такі вось тэрыторыя на склоне гары, сколькі-то там вось такіх моих рабоў працуе, вось я, вось у мне, вось ёсць столькі там, я вырошчваю там вінаград, то-то, то-то. Ён вылічвае плошчу твоей зямлі, і ён глядзіць па ўсяму рэгіёну, мінута па твоей мясцовасці, ён вылічвае тарыф, па якім тут павінна аблагацца. Калі ён разумее, што у цябе
вельмі шмат грошай, то есть у тебе там вельмі багаты маёнтак, то каго што як бы дружа, сябра, у тебе грошаў вельмі шмат, таму табе будзе не крытычна даць там не 10%, там а 50%, там а 70%. Ну, як бы на твои 30% ты ўсё роўна пражывеш, ты ўсё роўна можаш забяспечваць свой маёнтак і сябе паўнавартасна. Гэты, калі ласка, і вось гэтую частку аддай-ка ты нам дзяржаве. Але і наадварот, калі ты там маленькі, то есть такі вось прагрэсіўны налог з дрэўняга Рыма, так бы мовіць. Таму што там, калі ты маленькі землядальнік, як бы табе грошаў толькі хапае, каб там пракарміць сябе, там пачыніць дах у тваім маёнтку, як бы і заплаціць там падаткі, то як бы зразумела, што тебе там стаўка не будзе там 50%. Вось, ён як бы вылічвае стаўкі і тарыф. А ўжо чалавек другі, ён менавіта прыходзіць на гэта і вось менавіта са сваімі сродкамі здадзенымі па плошчы, па тарыфу, ён як бы і патрабуе самі грошыкі. І вось, калі ты яму гэтай грошы не даплочваеш, то ён разумее, што ты не даплочваеш. Вось як бы, што ты яму не гаворыш, што вось, выбачайце, там козы ўсё паелі, ўж гэтыя козы, ён яго ёсць правы 8 минут захадзіць і інспектаваць табе. Ці там заплаціў ты нармалёва падатку. Так, гэта вельмі дорага трымаць, але ўсё ж такі профіт менавіта з таго, што людзі не пазбягаюць падатку, ён перакрывае вось гэтыя ператрымкі вось і фінансаванне гэтай вялікай сістэмы. Яшчэ таксама вельмі важная дэталь, што гэтыя спісы ты хто колькі заплаціў, яны публічныя. І таксама плацілі і адсылалі падаткі не толькі з аднаго маёнтка, а там збіралі там вось па ўсіх гэтай правінцыі там і па ўсей там гэтай невялікай як там вёсцы і адсылалі. Вось як бы і калі і таксама выстаўлялі нейкі план, што вы нам, калі ласка, павінны плаціць столькі-то. І калі ты ўсё ж такі неяк змог гэта вось і так неяк вывернуцца там, вось выбачайце там, вось выбачайце, не магу, то за цябе плаціць не хтосьці іншы, і гэтыя грошы не ідуць государству. Все роўна план дзяржаве выконваецца. Колькі дзяржава патрабавала падатку, толькі ідзе. Таму вось тое, што ты не даплаціў, даплачваюць твае суседзі. Яны ведаюць, яны як бы вось разам збіраюцца, спісы публічныя, глядзяць, так, ага, значыць мой там сябра Архімед, я там вось это Прокол, як бы вось таксама Александр, это Гіпатый, вось. У нас такая працэнтная стаўка, такія грошы, так пачакайце, штось не сходзіцца. Так, ідзі сюды. Ах ты, падаткі не даплочыў, і пачынаць як бы там наказваць, што як бы вядома, хто не даплочвае падаткі вось па гэтым дадзеным. То есть як бы калі ты там даплочыш, то выбачайце, як бы вось як бы сацыяльная адказнасць. Калі хтосьці не заплаціў дастаткова, заплочваюць іншы. Як бы гэта, ну, разумела, што як бы калі тебе падбілі один раз за тое, што ты там в гэтым годзе не заплаціў нармального падатку, то як бы в наступным годзе, каб не быць цалкам празіраемым насельніцтва сваёй вёскі, ты заплаціш нармального падатку. Як бы для просто кошт не пазбягаць падатку, каб ты быў сацыяльна прыемлівай персонай. І вось дзякуючы гэтай мадэлі, што як бы твоё наваколле кантралюе цябе, каб ты плаціў налогі, каб ты іх не пазбягаў, і каб яны дастаткова вось канцэнтраваліся і пераносіліся вось не ў Рым, але менавіта вось у Медыялану, там што там у Трыер, вось у Нікамедыю, вось каб гэта ўсё кантралявалася, вось дзякуючы гэтаму проста колькасць грошаў яна павялічваецца, то есть ужо не трэба плаціць ужо. Всё, дзякуючы гэтаму зноў жа адно і тое ж. Здаецца, там стаўкі не моцна мянялі, як бы насельніцтва да апошняй ніткі не абдзіраем, але ж грошы становяцца вельмі больш, кратна, дзякуючы гэтай рэформе. Таму і Дыаклетыян, дзякуючы гэтаму, ён выбраў такое эканамічнае становішча імперыі. Таксама гэтая сістэма, што эліты даплочваюць нармальна налогу і не ўхіляецца ад іх, і таксама, калі ты больш такі дастатковы, то ты плаціш яшчэ больш налогу, то есть процентная стаўка павышаецца, такі прагрэсіўны налог, то ў багатых людзей, якія раней былі такімі вельмі, у іх было вельмі шмат маёмасці, вельмі шмат грошай, як бы яны дзеля свайго прэстыжу і мацавання палітычнай улады будавалі храмы, то есть як бы ты пабудаваў храм, і там і падарыў яго вось гонор Юпітер, як бы і прыходзіў, вось прыйшоў да сябе гасцей, говорю, глядзіце,
Гэта мой храм. Все такія, о, круты у тебе нармальнога грошай, каб будаваць храм, вось ты маладзец. Але зараз грошай не хапае, каб будаваць храмы. Таксама каб падтрымліваць іх. Таму ўсё ж такі, чаму гэтыя храмы падапічканы па ўсяму Сярэдземнамор'ю? Таму што іх будаваў не сам вось Рыма, такі храм, што дзеля культурнай асіміляцыі там народа такога-то мы будуем вось такая квота 50 рымскіх храмаў Юпітеру, там 20 Дыёне, там 10 іх аналагаў і нашаму там Ефесту, вось каб гэта ўсё спарадзілася. Такога-то не, такога не было. Храмы будавалі больш за свой местныя эліты дзеля паўнасвання свайго прэстыжу. Але зараз гэта супыняецца за павышэнне налогаў. Дзякуючы гэтаму, калі народ таксама вось у такія часы, калі невядома з палітычнай стабільнасцю, калі ты разумееш, што калі прыйдуць варвары, не будзе дзяржавы, якая абароніць цябе. Дзяржаву твою або персы разбілі і імператара захапілі, або яны там побач адзін сабой рубяцца там за трон. Як бы гэтыя часы людзі часцей за ўсё яны звяртаюцца нават не да афіцыйнага культа, як політэізму ў рэлігіі, бо гэта такая рэлігія вельмі прагматычная, яна не містычная. То есть як бы молитвы там, то есть ідэал молитвы, што землю, калі ласка, дай дажджу, усё. Але такія часы адной прагматыкі не хапае. Трэба нешта містычнае, такое нешта, каб фундаментальнае, каб падмацаваць сябе, каб даць нейкую надзею, бо прагматыка яна не дае надзею. Яна дае дапамогу, але надзеі не дае. І таму насельніцтва яна таксама вось з-за таго, што памяншаецца будаўніцтва храмаў, як бы іх размах, то яно звяртаецца да такіх культаў, якраз як Сол Інвіктус, непераможнае сонца, як да мітраізма, да маніхейства. Это такой рэлігія, як хрысціянства. Тады яшчэ яно ганяецца, але ж менавіта ў гэтыя часы проста і колькасць іх староннікаў павялічваецца вельмі шмат. Таксама варта значыць, што вось пад'ём гэтых містычных культаў ён не вельмі падабаўся Дыяклетыяну, бо сам Дыяклетыян ён кіраваў з такога горада, як Нікамедыя ў усходняй частцы. Так, зараз паглядзім, вось так. І вось сапраўды на яго менавіта ўсходняй частцы імперыі, вось урбанізаваны, было яшчэ шмат хрысціян, якія маліліся ў катакомбах. Вось так склалася, што вось імператар, які вельмі не любіць хрысціян, якраз такі ў той частцы імперыі, дзе зашмат хрысціян увогуле. Так, і ён пачынае вялікія ганенні. Вось у 303 году, калі такіх монах, як Романус, ён публічна прерывае паганскую цырымонію галеры, які кіруе Балканамі, зяць Дыяклетыяна, і самога Дыяклетыяна ён публічна асуджае, говорыць, што як бы гэта няпраўда, вось супыніцеся, вы там да нашага Господа Бога Хрыста звярніцеся, то як бы галеры хоча яго спачатку забіць, але Дыяклетыян гаворыць пачакай, перад гэтым монаха скопліваюць, як бы праводзяць над ім пыткі, а потым таксама яго публічна забіваюць. Так, і вось гэтага 33 года, калі з'яўляецца гэты, вось дыякан Роман, яго забойства, вось і пачаюцца вялікія ганенні на хрысціян. Яны самі з'яўляюцца апошнімі ў імперыі, але вось па сваім маштабам самымі вялікімі. Знішчаюцца храмы, абсалютна ўсе зачынены і падпісаны указ на іх знішчэнне і разбурэнне. Забіваюцца святары, як бы усіх у арміі застаўляюць публічна прынесці як бы клятву Юпітеру. Вось яшчэ то есть адмовіцца ад сваіх хрысціянстваў. Знішчаюцца тэксты рэлігійныя, просяць выдаваць іх, а потым яны зжигаюцца. Таксама гэты ганенні затрагваюць не толькі хрысціян, але таксама і маніхейцаў. Іх таксама рэлігійныя пісанні знішчаюцца, як і іх месцамалення. Так. І вось гэтыя ганенні, яны былі актыўны вось асабліва на ўсходзе, дзе кіравалі вось галеры і Дыяклетыян. Такія былі вось самымі вось карэннымі антыхрысціян. І вось на захадзе, дзе кіраваў Максіміус і Канстанцыюс, там гэтага не было, то есть не было такога ідэалагічнага фокуса, то есть хай сабе моляцца і моляцца, нелегальна так, але ж даганенняў справу не находзіла. Але менавіта вось у поўнай меры, вось у такім маштабе былі толькі менавіта
усходняй частцы імперыі. Вось заўсёды як бы, ну, спачатку моманту хрысціян яны як бы у рымскай імперыі, калі штосьці дрэнна ішло, як бы што? Вось як бы што зрабіць так, калі у цябе там ідзе дрэнна вайна або эканамічная палітыка, трэба знайсці нейкага вінаватага. Вось як бы на яго ты скідваеш все свае праблемы і таксама магчымы проста народ ад сапраўды рэальных нейкіх праблем адліж вось глядзіце вось паглядзіце вось на гэтую рэч, а вось на тое, што вы дрэнна жывіце, не глядзіце. І таму як бы нават была такая, ну, не традыцыя, але ўсё ж такі за стагоддзямі гэта ўмацавалася, то есть у першым стагоддзі, у другім, што як бы некаторыя імператары там жорсткія, там Калігула, Каракала, яны вось кіравалі, вось бралі хрысціян, як бы і публічна іх казнілі там на Калізеі, таксама іх выводзілі і публічна расцярзалі львамі. Вось гэта таксама, то есть ганенні гэта былі абсалютна не першыя ганенні, але яны былі апошнімі. Так, але ну нават яны былі самымі масавымі, менавіта самымі такімі маштабнымі па свайму урону і па сваёй плошчы затрогвання і па сваім таксама па свайму размаху. Так, але ж вось менавіта ў гэтых часах узнікае такое вось разуменне як мучанік. І менавіта яно так класіфікуецца, і вось там ёсць шэраг выдаткаў, якія што значыць там вось, ну так бы мовіць, абразцовы мучанік. То есть вось тут вельмі шмат хрысціянскіх святых таксама ёсць вось гэтай эры. Так, але ж ўсё ж такі трэба варта знаць, што тыя, хто адмовіўся публічна, канешне, яны калі чалавек адмаўляецца публічна, гэта не значыць, што ён вось цалкам пераводзіцца ў іншую веру. Ён можа перанесці ў іншую веру, але ў тайне ў сваім сэрцы захаваць, як бы і маліцца вось дома, але так публічна ён можа прынесці вось як бы Юпітеру, як бы і сказаць, што нет, я не хрысціянін, але ж дома у яго там можа заваляцца нейкі тэкстік, які Юніан даў рымскім уладам, які ён потым перадасць сваім хрысціянскім сябрам у катакомбы. Так, але як бы мучанікі, на жаль, тэкстаў ну, як бы выніку не захоўвалі, але ж тыя, хто ці скрываўся, ці публічна ўсё-такі асуджавалі тэкст свой захоўваў, што як бы вельмі важна, то вось дзякуючы ім менавіта у нас ёсць артефакты з той эпохі. Вось і таксама вось калі гэтыя они не скончыцца, узнікне такое пытанне. Так а што рабіць з тымі, хто публічна адказаўся ад сваёй веры? Бо гэта былі не проста прыхажане, святары, дыяканы, манахі. Яны адмаўляліся ад сваёй веры, але ну як бы у сэрцы сваім ну ўсё ж такі вызнавалі яе. І што з імі рабіць? Ці там магчыма іх дапускаць да прычашэння, да таго, каб яны зноў былі святарамі. Вось вакол гэтага пытання таксама будзе нейкая кантраверсія, але пра яе мы пагаворым потым. Таксама ўсё ж такі варта азначыць, што Рым ён ну не просто хрысціян выбраў, таму што ну вось яны хрысціяне, чаму там не метраісты, чаму там не ведаю, нейкі там пантэон у Гішпаніі, вось чаму не юдаістаў. Таму што насамрэч вось Рым ён захопляў новыя рэгіёны і культурна ён інкарпарыраваў іх. Ён не пытаўся іх цалкам асіміляваць. Як бы у Рыма так быў свой пантэон, ён як бы заснаваны на грэцкам, але ж пры захопе новых тэрыторый яны не застаўлялі публічна адмаўляцца сваіх багоў. Гэта як бы рымляне былі палітэістамі, тым больш яны былі прагматычныя палітэісты, таму ім было неістотна, во што ты рэальна верыш. Проста яны гавораць, што вось твой бог, мабыць, таксама уваходзіць у наш пантэон там у форме Зеўса. І, ну, як бы, у форме Юпітера. Таму, як бы, ну, ты молішся там нейкаму свайму богу, значыць, ты молішся Юпітеру, там, што ты там. Таму, як бы, ім было неістотна. Як бы, ім было нармальна, калі ты публічна прыносіў, як бы, клятву імператору, высылаў падаткі. Але з-за таго, што менавіта Аўрэліян і Дыяклетыян, яны вось узводзілі, ну, в частнасці Дыяклетыян, ён зрабіў ўсё ж такі такое атаясамленне сабе і Солон Віктус, то есть сабе і Бога, значыцца, каб прызнаць яго, ты ўсё ж такі таксама маў прызнаваць яго боскасць і існаванне Солон Віктуса. То есть, як бы, прызнаць існаванне Солон Віктуса там для нейкага там палітэіста Бербера, это, ну, нішто. Але для монотэісты, каб
сапраўды прызнаць легітымнасць імператара і пазнаць яго боскае паходжанне, гэта ёсць адмаўленне ад ідэі манатэізма. Таму ўсё ж такі, асабліва такую познюю мадэль рымскага пантэона, калі ён такі ўсё ж такі болей стаў сапраўды асновай і такім вельмі значнай падпоркай легітымнасці імператара, калі ты адмаўляў існаванне рымскага пантэона, то ты, значыць, адмаўляў легітымнасць імператара. А гэта вельмі дрэнна. І вось таксама, ладно, ну што, манатэістаў было мала у імперіі. Вось, тут ёсць такія правінцыі, як Юдэя. Ўсё ж такі, там нават габрэі, так, у іх былі нейкія праблемы з рымскай уладай, таму што ўсё ж такі вось усе народы, ну амаль што ўсе, то есть, вось там ад Брытаніі там да Гішпаніі, вось там да Іберыі, там да Анатоліі, яны ўсе прызнавалі. Вось ўсё ж такі ўсе там выслалі куі, там на публічнай цырымоніі яны выходзілі. Але юдэі, і асабліва хрысціяне, яны ні ў какую не ішлі на публічнай цырымоніі паганскія. Яны казалі, што не, я не веру, што гэта, я веру ў тое, што гэта неправда. То есть у мяне ёсць адзін Бог, і гэта там ці юдэйская версія, або там, што я веру ў Хрыста, у болей нікога я не веру. І гэта сапраўды была вельмі вялікая праблема для Рыма. Вось таму і хрысціяне так не ўпісваліся ў мадэль інкарпарацыі рымскім пантэёнам іншых пантэёнаў. Бо ў хрысціянстве няма пантэёну. Там ёсць адзін Бог. І нікога іншага там, ні Сола Інвіктуса, ні Юпітера, іх не існуе. Всё, пайшлі адсюль, не буду я выслаць ку імператору. Але выбачайце, ну гэта ўжо рымскія ўлады сцярпець не маглі. Таму вось такія санкцыі ў выглядзе ганення, яны таксама казёл адпушчэння маў быць. І хрысціянства, ну, на жаль, падышло на гэтую ролю. І таму вось такі быў яе лёс. Гэта, каб разумець, чаму менавіта хрысціянства і нішто іншае. Вось чаму яно менавіта трапіла і чым яно так выдзялялася сярод іншых пантэёнаў і тайных культаў позняга Рыму. І ўсё ж такі ў 305 годзе пасля правядзення сваёй эканамічнай паспяховай рэформы, адміністрацыйнай, ваеннай, ну і нейкай рэформы наследавання ў форме тэтрархіі, Дыаклетыян, ён становіцца першым імператарам, каб публічна адмовіцца ад свайго поста. Ён сыходзіць назад у Далмацыю і там на сваёй ферме вырошчвае капусту. Ну ён спраўдзіў гэтую мару, што вось, завяду-ка я свой маёнтак, буду там адзін жыць з сям'ёй, і ніхто мяне не будзе чапаць. Ну, ён-то так зрабіў. Але ж, ну, вы разумееце, да чаго гэта прывяло. Так, зноў жа, пачынаецца грамадзянская вайна. Так, яно фармальна, калі глядзець так з іншага, па-за межамі імперыі, то нічога няма. То есть Рым, ён вялікі, ён моцны. Так, ён перажывае грамадзянскую вайну, але калі яе там не было ўвогуле. Это ўвогуле так, становіцца нейкай традыцыі, што калі Рым, то ён павінен быць у грамадзянскай вайне. Гэта нават захаваецца далей у традыцыю ўсходняй рымскай імперыі. Так, але культурна гэта ўсё яшчэ адна адзінка. Ну, але ўсё ж такі, вось, так нас сустракае пачатак 3-го века, 4-го века. Вось, ўсё ж такі, гэтыя кіраўнікі тэтрархіі пачынаюць ваяваць між сабою, тому што няма ўжо, зноў жа, хаос. Нават таксама адракаецца вось генерал Дыаклетыяна, Максіміус. Ён зноў жа прыходзіць, ён адрокся, зноў прыходзіць на трон, але разумее, што ўсё. Калі адзін раз адрокся, ўжо ўсё, назад не вельмі добра прыйдзець, ўжо ніхто не слухае, тому зноў жа адракаецца. Всё, імперыя зноў у хаосе. І вось памятаеце, што вось ёсць Галлія і Брытанія, яно кіруецца такім чалавекам, як Канстанцый. А ў Канстанцыі ёсць такі сын, які завуць Канстантин. Вось, так. Ён таксама, дарэчы, паходзіў з Ілірыі, таму вось. Тэрыторыя сучаснай Харватыі, Босніі было вось такім месцам нараджэння шмат якіх рымскіх імператараў. І калі вы бачыце нейкія мапы вось з месцамі нараджэння
вось рымскіх імператараў, думаеце, вось, а чаму там у Харватыі так шмат? Ну, вось таму што там там была правінцыя Далматыі, там сапраўды нараджалася шмат рымскіх імператараў. Дык вось, Констанціус Сізар. Вось, так сын гэтага Канстанція Хлора, Канстантин, і ўзыходзіць на трон. Так, усходзіць на трон, але спачатку ім быў дапамогу, але вось бітве пры Эбуракуме, сучасны Йорк, вось у паўночнай Англіі, гэта вось тут вось, у Нортумбрыі. І ў 306 годзе якраз год пасля адрачэння Дыяклетыяна, то есть як усё хутка эскалявалася ў гэтую стадыю грамадзянскай вайны. Просто вось праз год, як Дыяклетыян адрокся, зноў жа забілі аднаго з тэтрархаў. Вось. Дык вось, і гэты Канстантин, ён сапраўды кансалідуецца са сваімі моцамі, бярэ кантроль над Іспаніяй, так, над Паўночнай Афрыкай, і у бітвы пры Мульвійскім мосце, вось, тут бачыце шэраг бітваў, бітвы пры, вось, Мільвен-Брідж, Мульвійскі мост. І ў бітве пры Мульвійскім мосце ён перамагае, ён перамагае, але як бы і становіцца кіраўніком заходняй рымскай імперыі. Але як ён перамагае? Таксама. Мабыць, вы бачылі такі сімвол, як хрызма. То есть хіро. То есть першыя дзве грэцкія буквы, ну таксама не грэцкі, і не толькі грэцкі, вось Христос, таксама альфа і омега. Ну як бы вось, але ў пачатковым выглядзе это хіро. Таксама вось хрысціянства было шмат сімвалаў, рыба слова іхтыс, але ж гэта вось менавіта быў адзін з яго сімвалаў. Як бы і пры гэтым Мульвійскім мосце ён як бы бачыць нейкае знаменне ў небе, што як бы і па словам, што ён убачыў знак крыжа на небе з Эбуракум, на небе з надпісам. Вось прымі яго і ты пераможаш. In hoc signo vinces. Гэтым знакам ты пераможаш. Ён загадаў намаляваць гэты хіро на шчытах свайго войска. Таму як бы зараз шмат такіх асабліва мастацкіх размалёўках позняй рымскай імперскай арміі якраз такі яны на шчытах носяць гэты знак, і гэта не дарма, таму што сапраўды гэты стаў такі сімволам у гісторыі як і ваеннай, таму што Мульвійскім мостом потым будуць удахнаўляцца шмат такіх монархаў, стратэгаў той жа сярэднявечнай Еўропы, і таксама гэта адлюстроўваецца там у літаратуры, таму што гэтыя сабыцці, вось это бітва пры Мульвійскім мосце як бы і знак хіро ў небе, гэта вось стала гэта такім літаратурным і культурным сімвалам той эпохі. Так. Вось. Максенцій, это адзін з кіраўнікоў, які там потым перайшла гэта Італія, ён загінуў, і Канстантин захапляе Рым. Вось. І таксама Канстантин, ён бачыць у хрысціянства вельмі такую падтрымку дзеля давання легітымнасці імперыі, бо як бы ён разумее, што ён сам вырас пры двары Нікамедыі, пры двары Дыяклетыяна, вось у Нікамедыі. Вось, то есть вось, Азіяна Понтыка, Дыяклетыян, вось Нікамедыя, бачыце, зорачка, яна была сталіцай. І там гэта быў вельмі разнастайны, то есть як бы сталіца самай галоўнай часткі тэтрархіі, дзе кіраваў самы галоўны тэтрарх Дыяклетыян. Соответственно, было шмат розных людзей як бы з навакольнага асяроддзя, і таму у Канстантіна было даволі багатае наваколле і вельмі добрыя магчымасці дзеля навучання, якім ён скарыстаўся. Але ж таксама ён у гэтай усходняй частцы імперыі ён сваімі вачыма бачыў ганенні на хрысціян. І таксама ёсць сведкі, што ён там таксама тайна прымае хрысціянства. Але, ну, гэта недастаткова. Але ж ўсё ж такі ён там знаёміцца, ён не бачыць сабе як нейкага варожага да хрысціянства, ну, праяўляе нейкай цікавасці, пачынае яго трошкі вывучаць, вось з аднаго боку, з іншага, а як так, а як гэтак. Як бы ён, пасля таго, як ён заходзіць на трон заходняй рымскай імперыі, бачыць магчымасць для сябе у хрысціянстве зрабіць структурную падтрымку Рыму. І таму таксама у 313 годзе ён робіць Міланскі эдыкт.
Эдикту де Мілано. Сумесна з Ліцыніем, то есть гэта кіраўнік Усоній Рымскай імперыі, які ўжо там перамог з тэтрархіяй. Канстанцін выдае медыяланскі тыкл, міланскі эдыкт, то есть эдикту медыяланенс. Ён гарантуе свабоду веравызнання. То есть гэта не такая формуліроўка, як там з мірных дамоў 30 годаў вайны, дзе свабода веравызнання значыць, што ты там ці пратэстант, ці католік. А гэта сапраўды свабода веравызнання. То есть ты можаш быць абсалютна паганцам любой масці і манатэістам. Ён вяртае маёмасць царкве, якую адабралі падчас ганенняў, і ён якраз такі спыняе і скончвае гэтыя ганенні. Цытата ад Лактанцыя, гэта цытата Лактанцыя. Ut sit facultas credendi mentem sequi quam velit. З гэтага эдыкта. І ўпершыню царква да гэтага гэта было антыдзяржаўная установа. Яна была антысістэмная. То есть яна заклікала ігнараваць дзяржаву, так. Кесарю кесарева, а Богу боская. То есть але Константин гэта бачыць потому, что нет, наадварот, а давай-ка мы гэта суместим. Что кесарь, але легітымнасць ад Бога. І што гэтыя рэчы павінны ісці неяк паралельна у яго бачанні. Так, і пачынаецца доўгая гісторыя супрацоўніцтва царквы і дзяржавы. Там хтосьці гэта можа бачыць там нейкую памылку, хтось там гэта наадварот адатна ацэньвалі, ўсё ж такі я падтрымліваю ўсё такое крокавае меркаванне, што гэта адбылося, ўсё ж такі лепей не маць, ўсё ж такі трэба разумець, як рабіць, не стоіць у сучасных умовах, але ж гэта адбылося. І там нейкага сапраўды меркавання можа і не быць, таму што гэта проста адбылося. Таксама Канстантін ахвяруе царкве базіліку Сан-Джованні ў Латэране. Таму гэты эдыкт, ён спыняе ганенні. Усё ж такі з-за гэтага эдыкта ўстае пытанне, а што рабіць з тымі, хто падчас ганенняў публічна адмовіўся ад сваёй веры і асудзіў яе, але зараз ён вяртаецца ў царкву, ці трэба іх прыняць? Ці трэба, бо зноў жа там былі святары, ці трэба іх зноў дапушчаць да правядзення літургій, да тым, каб быць хрысціянамі, або ці не трэба ім займаць увогуле ніякіх должнасцей у царкве. Это пытанне было галоўным чынам прасвятаром. Большасць хрысціян адказала на гэтае пытанне, што так, трэба дазволіць вярнуцца, бо ў той сітуацыі, у ганеннях, варыянт быў не адзін. То есть не абавязкова было трэба быць мучанікам, каб зрабіць правільны выбар у гэтай сітуацыі. Таксама мы гатовы прыняць іх назад, галоўнае, што яны вярнуліся да веры, што яны не згубілі нават у такія цяжкія часы. Але ў Паўночнай Афрыцы наконт гэтага ўздымаецца сур'ёзная спрэчка, таму што там сапраўды адзін з біскупаў, ён публічна адмовіўся ад сваёй веры, але зараз ён зноў жа вярнуўся ў чын. І насельніцтву гэта не спадабалася, і таму яны выбралі свайго біскупа Доната. Тут яго назва, канешне, спойлерыць, але ж так. І ўтвараецца рух донатыстаў, які гавораць, што нельга, калі, гэта ўвогуле таксама транспаліруецца ад того, што нельга дапускаць біскупаў і святароў, якія адмовіліся ад веры на ганеннях, і гэта нават далей экстраполіруецца, што нельга ўвогуле дапускаць на того, каб быць святароў тых людзей, які з'яўляюцца грэшнымі. То есть, святары павінны быць максімальна, так мовіць, чыстымі на душу. Так, і зараз таксама яны існуюць. Так. Суадносна на гэта рэакцыя ёсць, іх асуджаюць, яны гавораць, што не, наша афіцыйная палітыка, што магчыма дазваляць вярніць свайго епіскопа назад. Што гэта за справы, што вы тут абіраеце? Гэта мы абіраем, а не вы. Таму ўмешваецца Канстантін. Дарэчы, гэта яшчэ болей размывае межу між рэлігіяй, гэта такі арганізаванай структурай, арганізацыяй,
Воля вольная, так. І дзяржавай. Вось гэта яшчэ Канстанцін болей пасоўвае іх да супрацоўніцтва і да нейкага зліяння ў адну рэч, якая там дае сабе ідэалогію, магчымасці, сродкі. Вось гэты баланс і супрацоўніцтва між дзяржавай і рэлігіяй, якога не было раней. Так, раней там не было, канешне, секулярызацыі, але ж менавіта так, каб арганізаваная структура дапамагала цару, як бы цар шукаў ее падтрымкі, ну такога не зусім каб было. Ну, былі тыя, што падобныя на гэта, але прям у такім выглядзе не было. Таму ўсё ж такі мяжа тут размываецца, і размываецца ўжо перманентна. Так, і ўтвараецца рух донатыстаў. Так. Таксама Канстанцін гаворыць, што так, добра, зробім суд над табой, над донатам. Калі суд прызнае цябе віноўным, што ты еретык, то выбачай. Але калі ён знойдзе твою кропку меркавання, што ты легітымны епіскоп, то добра. Так, значыць, высылае табе 3 епіскапа. Але рымскі епіскап, які таксама бачыць гэтую справу, ён дасылае ціхенька 15 епіскапаў, каб уплываць на результаты выбораў. Усё ж такі Рым ён займае тут такую сугуба антыдонацыстскую пазіцыю. Усё ж такі у выніку Донат ён прайграе гэты суд і яму выносіць вердыкт, што ён віноўны. Ён піша Канстанціну, што як так, несправядлівасць, яны даслалі 15 епіскапаў, які былі супраць мяне, зрабі, калі ласка, па-чэснаму. Ну і Канстанцін вяртаецца, ён ўсё ж такі зараз вельмі заняты тым, што ён засноўвае новую сталіцу, там разбівае войскі там суперенскага імператара на ўсходзе. Мы пра гэта потым пагаворым. Ну як бы ён добры, ён знаходзіць час, ён ідзе, як бы зноў робіць суд. Суд зноў гаворыць нават па-чэснаму зараз, што Донат, бачай, але ты віноўны. Донат зноў піша Канстантыну 3-й раз, таму што першы ён увогуле прасіў разрашыць спрэчку. Але Канстанцын ўсё-тачкі гаворыць, што не, вось табе прызналі віноўным, выбачай, ўсё, ідзе ў адсылку. Не ў Сібір, канешне, лишь. Але, хоць Донаты прызналі еретыком і лучылі ад царквы, але ж яго паслядоўнікі, донатысты, яны засталіся, і засталося вельмі шмат. І таму, вось як бы вы тут бачыце, што тут як бы такое агульнахрысціянскае меркаванне на гэты конт, але ў гэтай, вось, на тэрыторыі сучаснага Туніса, тады там Сірт, Нумідія, Карфаген, і засталася гэтая супольнасць. Яна была вельмі уплывовай, і яна асацыяла, што яна супраць улады, што яна супраць афіцыйнай царквы, што афіцыйная царква трактуе не так, мы трактуем па-правільнаму. А мы ж бачым, што дзяржава разам з царквой. Ага, значыць, мы супраць дзяржавы, зразумела. І вось гэта таксама стала адным з ключавых фактараў таго, чаму ўсё ж такі яшчэ далей. Чаму Паўночная Афрыка так хутка вось ад усходняй рымскай імперыі перайдзе да арабаў. Вось як арабы маглі яе так хутка захапіць. Але ўсё ж такі вось чаму. Як бы адзін фактар, што ўсё ж такі там быў вялікі такі супраціў, нават партызаншчына з боку донатыстаў. Ўсё ж такі варта пагаворыць пра заснаванне Канстантынополя самога. Так, пакуль яшчэ адбываліся падзеі з донатыстамі, у той час, у 312 годзе, Канстанцін ён выбірае такое месца, як мы бачым у праліве Басфор, паміж Чорным морам і Сярэдземным, ёсць такая грэцкая калонія Візантый. Як бы Візантый ён стаіць такі на перакрыжаванні гандлёвых шляхоў. Ось як бы гэта фізічная мапа гэтага, то есть як мы бачым, ось тут Чорнае море, і тут Мармурнае море. Ось як бы тут, калі ты паставіш горад вось тут, то ты абсолютна будзеш кантраляваць гандлёвы поток з гэтых дзвюх мароў, то есть як бы з поўначы насамрэч не трэба вельмі думаць, так, ды што ты там качэўнікі могуць мне там зрабіць, што я магу у іх увогуле купіць. Але ж адтуль ідзе можа пушніна, мяхі, рабы,
Ды таксама сцепнякам, ну як бы жыхарам сцепі ёсць што прапанаваць. Як бы і нават і таму яшчэ будзе каралеўства, такое дзяржава ў Крыме, якая таксама будзе кантраляваць. Таму ўсё ж такі не трэба думаць, што Чорнае мора гэта нейкі там адсталы рэгіён. Усё ж такі там таксама гандаль шла. І таксама шлях гандлю ў Сярэдземнамор'і. Яны паміж сабой кантактавалі. І калі ты кантралюеш гэты праліў, то ты кантралюеш гэту гандаль. То есть можаш ставіць пошліны, кантраляваць гэта і ўсё ж такі быць таксама палітычным тут. Таксама гэта стыкуецца на шляхе між Азіяй і Еўропай. І то есть як бы гандлёвыя шляхі тут, які тут праходзілі, то есть ад самого Китая. Вось вялікі шоўкавы путь, які там яшчэ пачынаецца захопу Александра Македонскага, там з заснавання імперыі Хань. Вось калі вось гэта ідзе праз з Китая, як мы ведаем, праз там Рымскі басейн, праз Тахараў, праз Бактрыю, праз Персію, праз бліжні ўсход. І вось далей, каб попасть у Еўропу, конечно, у Еўропы ў той час невялікая покупательная здольнасць, але Рым дзяржава багаты. У яго ёсць грошы, а ў кітайцаў ёсць тавары. Ну, як бы, і ў Індыі таксама. Як гэта ўсё? У якім месцы гэта сутыкнецца? І адказ так. У Константинополе. Константинополіс. Горад Константина. Так, ну як бы, калі заўважыце, проста параўнаць маштабы, то Рым, вось Рым сам па сабе, гэта была, ну, гэта не быў сталіца імперыі, ну, запланавана. Гэта была проста, ну, сталіца каралеўства, так, не маленькага, канешне, але ж, ну, каралеўства, потым рэспублікі. Але гэта было, ну, горад рэгіянальнай важнасці. То есть, як мы бачым, тут, як бы, вось, самая смаката жыла тут, дзе урбанізаваны Егіпет, Карфаген, Фінікія, ну, Анатолія, ну, Грэцыя. Вось дзе, вось тут самая добрая гандаль шла. На заходняй Сярэдземнамор'і гэта, ну, прабачце, сяляне. І, ну, тут, так, тут, як бы, экспартуюць олава, але ж, ну, што ты не заробіш шмат на олаве. І таму, ну, ўсё ж такі, час ішоў, Рым распастраняўся. І вось, калі Рым стаў імперыяй, такой разросшейся, жирненькой, великой, богатой. Ему потребна была новая столица. И Византы – это столица не регионального, а светового масштабу. Это менавіта ёсць мост. Это ёсць мост менавіта між усёй Еўропай і ўсёй Азіяй. Это их место сутыкнення, культурное и гандлевое. То есть это не столица некого королевства, это сапраўды столица империи. Империи – это столица гегемона в регионе. И сапраўды его статус адпавядае яго велічы. Як бы, и столица расце. Так, это, конечно, тут были города Никомеды, але ж таксама, каб пазбегнуць, ну, як бы, уплыву эліт, Никомеды, Рыма, Медиаланума, ось Византыі, ну, перакваліфікуюцца ў Константинополь, каб Константину быць, ось, ну, як максимально болей свабодным ад уплыву эліт і як максимально, як бы, стратэгічна. Таксама, таму што калі мы паглядзім, што калі нападуць, то, па-першае, ось на захадзе тут Анаталійскія горы, яшчэ там магчыма не экстрымаць. Так, ўсё ж такі галоўны горад, ён вось на гэтай маленькай выспе, ну, як бы паўвыспе. Так. І гэтую паўвыспу таксама, ну, дзякуючы геаграфіі, вельмі лёгка абараняць, таму што, ну, тут, як бы, ты не можаш тут вось з усіх бакоў яго абмежаваць. Ну, не можаш. То есть, калі у цябе, ну, у цябе ёсць вялікая сухапутная армія, ну, маладзец, там прыйдуць славяне. Ну, прыйшлі славяне ў 7 стагоддзі, як бы занялі гэты бераг. І што? Як бы Константинополь паступае харчовасць вось з заходняга берагу і падвозіцца флотам. Там, як бы, прыйшлі арабы са сваім флотам, так, са сваім войскам. Ну, як бы, бачайце. І што арабскі флот, дзякую, вельмі смешна. Як бы разбілі той арабскі флот, все ж таки продовольство подвозили и таксама арабу разбили. Так, это было цяжка, але гэта было магчыма. Гунны прыйшлі, паглядзелі на гэта
і сышлі, то есть яны нават не спрабавалі гэта асадзіць, бо гэта гэта немагчыма просто асадзіць, просто паглядзіце на гэта. То есть гэта выспа з гэтых якія, яго трэба абмяжоўваць абсалютна з усіх сторон, каб ні з Чорнага мора, там ні з Мармурнага, ні з гэтага берагу, ні з гэтага, ані адкуль не пастапляło прадавольства. І каб гэта не ўзялі наскокам, таксама яго вельмі добра абмацоўваюць. То есть спачатку сам Канстантый, потым Феадосій, то есть вал Феадосій, гэта сапраўды яго сцены, за іх межы выйдзе там толькі турэцкая ўжо рэспубліка за Стамбул толькі ў другой палове 20-го стагоддзя. То есть трэба разумець, які ён вялікі проста па сваёй плошчы. То есть гэта сапраўды сталіца імперыі па сваёй сутнасці. Не сталіца рэгіёна, але імперыі. Велічная, багатая, магутная і раскошная. Таму ў 330 годзе, 330 засноўваецца Константинополь, новая сталіца імперыі. Нова Рома ке Константинополис дicitur, так. Кодекс Феадосія, то есть Новы Рым знаходзіцца ў Константинополі. Всё, адбыўся. Вось, з захаду на ўсход адбыўся пераход. Усход ён багаты, ён болей стратэгічна прывабны. І таму вось чаму Рым перамясціўся на ўсход. Не таму што вось адзін фактар, а ўсё разам. Паўсюль гісторыі ніякай падзеі не адбываецца толькі з аднаго фактара. Гэта заўсёды комплекс. Там ёсць і гэтая праблема, і гэтая праблема, і гэтая праблема, або наадварот спрыяла тое, і тое. Вось менавіта заснаванне Константинополя – гэта такая падзея, яго лакацыя, гэта з-за некалькіх фактараў. То есть, каб пазбегнуць уплыву эліт, стратэгічнае палажэнне між Еўропай і Азіяй вельмі добрае, каб абараняць. І плюс яшчэ жаданне Канстантына ўсё-такі заснаваць новую сталіцу. Варта прагаворыць пра іншыя хрысціянскія ерасі. Чаму варта? Таму што сапраўды ерасі гэта таксама адлюстроўванне настрояў і палітыкі, і грамадства тых часоў, што я хачу паказаць. Гэта сапраўды зараз в секулярызаваным грамадстве тэалогія, нават сама рэлігія, яна не вельмі моцна ўплывае на грамадства. У нас грамадства цалкам секулярызавана, межы рэлігіі вельмі размыліся, але ў тыя часы, асабліва пазней у сярэднявечча, тэалогія яна вельмі ўплывала. Па-першае, культуры яны былі напроч звязаны крэпка між рэлігій. То есть, калі ты тюрк, то ты там тэнгрыец, тэнгрыянец, калі ты там еўрапеец, то ты там маеш проста вызнаваць або каталіцызм, або там праваслаўе. То есть, няма іншага. То есть, або ты проста адрэзаны ад гэтага культурнага міра. То есть, рэлігія, і нават є розныя канфесіі, які вынікаюць з рознай тэалогіі, таксама вынікаюць культурную прастору, у якой жыве грамадства. Таму калі ты арыянец, а я каталік, так, у нас є шмат агульнага, але ты жывеш у арыянскім грамадстве са сваім развіццём, са сваёй культурай, са сваім асяроддзем. Я жыву ў сваім каталіцкім грамадстве. І у нас досвед вельмі розны. І таксама, зноў жа, тыя ж 30-гадовыя войны, калі забегаць пазней, як можа рэлігія на грамадства ўплываць. То есть, гэта ёсць дзяленне міра на такія лагеры, якія самі па сябе варацца, якія выходзяць і вынаходзяць розныя мадэлі існавання, што таксама цікава. Але ўсё ж такі таксама тэалогія магчыма на фундаментальным узроўні паўплываць на сам светапогляд чалавека. То есть, напрыклад, калі потым якраз у Балканах, у сярэднявеччы узнікне такая ерась, як багамільства, то есть яе тэалогія будзе, што свет гэта дрэнна. Не можа. Гэта Бог не мог стварыць такі дрэнны свет, у якім паміраюць дзеці. Таму якім там адбываецца шмат чаго дрэннага. Гэта не так. Свет гэта падман. Гэта спакуса д'явола. І ён спрабуе нас праз гэты свет, праз нашу плоть спакусіць нас, не звесці да стану гэтага света, такога ніжайшага, такога грэшнага, каб мы забілі сваю душу праз гэты шэры, мрачны і дрэнны сусвет. Таму што Бог не мог гэтага стварыць. Бог ён нас любіць, такога б не дапусціў.
Ну, як бы, калі што, астатняя Еўропа казала, што гэта як бы не зусім так. Але багамільцы і катары, і катары, якія жылі на поўдні Францыі, якіх потым вызваліся крыжовыя паходы, яны узнавалі свет так. То есть, калі ты разумееш гэта, то таксама падыход да жыцця будзе інший. То есть, калі каталік ці праваслаўны будзе разумець, што вось свет гэта добра, я павінен у ім добра працаваць, каб мае дзеці добра жылі, і таксама пратэстанцкая этыка, напрыклад, наадварот гаворыць, што свет, яго трэба развіваць, не трэба яго адмаўляць. Яго трэба развіваць, бо як бы калі ён не развіты, то гэта твая памылка. Табе Бог даў землю, каб на ёй працаваць. Каб ты на ёй успахваў, таму што вось як бы ён на гэтым стараўся, кусцікі лепіў, там траўку рабіў, зрабіў там усе гэтыя экасістэмы, вось як бы ўсё гэта так шчыльненька пастроіў, каб гэта ўсё функцыянала, і не дзеля таго, каб яна проста існавала, а ты там побач сидзеў там, як там абарыген, як бы нічога не рабіў, быў ахотнікам-збіральнікам, паляўнічым. Не. Гэту землю трэба культывіраваць і трэба працаваць. Вось як бы пратэстанцкая этыка. А наадварот, у багамільства такой пратэстанцкай этыкі ніколі б не з'явілася. Таму што навошта табе працаваць у гэтым свеце, неяк паляпшаць яго, калі ён у корані сваім непаляпшаемы, калі табе трэба яго адмаўляць, калі казаць не, свет падман. І я не буду яму упадабляцца. Таму, калі ласка, адстаньце ад мяне, я не буду спахваць гэту лужайку. Там я не буду старацца дзеля гэтай рэчы. Таму што я буду засяроджвацца менавіта, каб захоўваць чысціню свайго духа і сваёй душы, каб не пасці на ўзровень гэтага света. І вось, сапраўды, метад пабудавання дзяржаў, грамадства, там, нейкай супольнасці, таксама ён базаваўся на гэтай тэалогіі. І калі яна адрознівалася, якраз у гэтых ерасях, то гэта таксама вельмі ўплывала. Так, вяртаючыся, вось, на тэму стрыму. Арыянства. В 325 году, зноў уже на ўсходзе, прэсвітэр Арый з Александрыі сцвярджаў, вось гэты Арый, зноў жа, спойлераць, што сын, ён не адной прыроды з айцом, але ён створаны айцом, што ён як бы ніжэйшы за айца. Таму што ён гаварыў, што быў час, калі сына не было. То есть, але гэта, калі паглядзець, то гэта фундаментальнае адмаўленне ад двух хрысціянскіх баз, што, па-першае, Бог ніколі не зменны, што ён заўсёды быў адным і тым жа, ёсць адно і тое ж і будзе. Заўсёды бясконца перфектны, бясконца ідэальны і бясконца добры. Ён не можа змяняцца, ён не можа паляпшацца. Ён па-за межамі часу. Ён стварыў час. А Арый гаворыць, што не. Як бы спачатку не было сына, потом ён інкарніраваўся ў Хрыста, і сын стаў, як бы, таксама частку Тройцы. Але ён ніжэй за айца. Калі гэта адлюстраваць, вось. І вось, як бы, калі, як вы ведаеце, у традыцыйнай хрысціянскай тэалогіі, што наадварот, і сын, і Бог, і сын, і айцец, і святы дух, яны адной прыроды, яны роўныя адзін аднаму, але яны розныя, але разам яны ўтвараюць Бога. Так. Ўсё ж такі я не прафесійны тэолог, таму так у маіх фармуліроўках могуць памылкі так быць. Епіскап Александрыі заўважыў гэта, як бы спачатку ён не надаў гэтаму шмат увагі, думаў, што вось само рассасецца, але ж потым, калі гэты рух набіраў, але насамрэч гэта проста ўмаўленне гэтых двух базавых канцэптаў іх вельмі аддзяляла ад грамадства. То есть, як бы, ты арыянец, нічога сабе, ты не хрысціянін. І зараз нават, калі ты не вызнаеш канцэпт Тройцы, то ты як бы афіцыйна не з'яўляешся хрысціянінам. Так, і таксама тады гэта было вельмі важна. Так, і вось як бы час ішоў, гэта як снежны ком нарастала па свайму важнасці. І таму і епіскап Александрыі, ён ужо не змог гэтым спарацца. Як бы ён адлучыў Арыя ад царквы, але ўжо было занадта позна. У яго ўжо было занадта шмат староннікаў, шмат улады, шмат жаданняў. Так. Як бы і канфлікт ён набывае шырыню, як бы і ўзнікае ідэя суда над Арыем. Як бы епіскапы звяртаюцца да Канстантына, гавораць, давай праведзем суд. Але Канстантин думае над гэтым і прапонуе, давай праведзем не толькі суд, але таксама вялікія, называць бы гэта
сабора, каб мы ўсе сабраліся, вось абсолютно ўсе хрысціяне з усёй імперыі, усе біскупы. І вось апошні час, там памятаеш, да нацысты былі, каб мы гэта ўсё абмеркавалі і зрабілі нейкую адзіную структурную мадэль, во што мы верым. Таму што я хачу, каб вы былі адзінымі, каб вы не раз'ядноўвалі ідзей, але наадварот сплочвалі іх. І было вельмі добра, калі б вы ўсё ж такі зрабілі нейкую афіцыйную вашу дактрыну, во што вы верыце. Як гэта выразіць? Епіскопы падумалі і сказалі, добра, і так зарадзіўся канцэпт першага ўсяленскага сабора Нікеі. І таму для вырашэння гэтага пытання і ўвогуле яшчэ за ўсе гэтыя часы існавання хрысціянства нарасталі вось гэтыя расколы, праблемы і невызначнасці. І вось для гэтага Канстанцін збірае вялікі сабор у такім горадзе на заходнім узбярэжжы Анатоліі, як Нікея. Вось нават калі паглядзець, што вось усе месцы нашых дзеянняў, то есть Александрыя, Сірыя, Нікамеды, Візанты, ён же там Константинополь, тут будзе Эфес, які будзе потым фігураваць, і вось Нікея, яна будзе тут. Вось гэта ўсё, насамрэч, гэта частка ўсходняй рымскай імперыі, урбанізаванай, багатай, і яна і будзе з'яўляцца рымскім культурным цэнтрам, як і хрысціянства, так і ўсё агульнай культуры. Вось ужо адбыўся гэты пераход не толькі палітычны, не толькі эканамічны, які і ўжо быў, таму што заход быў аграрным, а ўсход быў болей урбанізаваным і гандлёвым, але ўжо і культурна ён адбыўся. То есть рымскія эліты яны таксама пераходзілі на ўсход. Вось усё культурнае жыццё, яно цяпер на ўсходзе, не на захадзе. Нават, бачыце, яшчэ фармальна імперыя не падзелена, але ж усё ж такі яна падзелена фактычна. Вяртаючыся да самога сабора, Канстанцін вырашыў, каб гэта быў не проста нейкі сабор, але менавіта сабыцце памерам з усю імперыю. Ён прыгласіў туды ўсіх епіскапаў з кожнага кутка імперыі. То есть там болей за 300 епіскапаў яны сабрались там і былі фінансаваныя за кошт дзяржавы. І Канстанцін, варта адзначыць, ён таксама там прысутнічаў і ўплываў на вырашэнне. Ён не быў тэолагам, ён не прымаў нічыю старану, але ж ён усё ж такі сачыў, каб гэты сабор ён быў не раз'ядноўваючым хрысціян, а аб'ядноўваючым, каб ён змог гэта кансалідаваць. Ён усё ж такі кожны раз ім нагадваў, што пачакайце, вы жа хрысціяне і рымляне, у вас найбольш агульнага, чым неагульнага, чым таго, што вас раз'ядноўвае. І вось. І яшчэ цікавая дэталь, што Канстанцін, калі ён з'явіўся на гэты сабор, то ён не з'явіўся, як звычайны імператор з'яўляецца вось суправаджэнні сваёй гвардыі ваеннай з прэтарыянцаў, але побач з сябрамі. Ён тым самым паказваў, што вось я, імператор, побач з вамі, епіскапамі. То есть, зноў жа, гэта такое размыццё ўжо яшчэ далей межы паміж царквой, як арганізаванай структурай, як ідэалогіяй і дзяржавай. І пачаўся сабор у Нікеі. То есть, і там ён працягваўся шэраг тыдняў, на ім кожны дзень епіскапы выходзілі і абмяркоўвалі пытанні тэалагічныя, практычна. То есть, яны высветлілі ўсё ж такі нейкі базавы канцэпт, то есть, як павінен жыць святар, правілы правядзення літургіі, там, тэалагічныя канцэпты. Але ўсё ж такі галоўным пытаннем было, што, і тэма было суд над арыем, то есть, еретыком, ці прызнаць арыянства цалкам еретыцкім, або не прызнаваць яго і ўзаконіць яго неяк. То есть, і ввогуле было два лагера, то есть арыянства, за арыянства, які ўслаўляў Арый, і супраць арыянства, і ўслаўляў такі чалавек, як святы, зараз святы, тады гэта быў дыякан у Александрыі Афанасій. То есть ён і быў у Александрыі, дзе пачалася гэта ересь, што зараз, ересь арыянства, і ён быў вось ярым супраціўнікам арыянства. Ён стварыў вось такі лагер супраць яго. І ўсё ж такі, насамрэч, большасць епіскапаў там яны былі умеранымі ў сваіх поглядах. І што таксама было блізка к імператору Канстанціну. Але ж полярызацыі немагчыма было пазбегнуць. І таму вось у спрэчках аднойчы Афанасій вывеў такі тэрмін, як амаусіос. То есть, дачыненне Хрыста да Бога, то есть Бога Сына да Бога Айца. І ён сказаў, што гэта
Ну, па тым часам гэта было занадта радыкальна, таму што гэта разглядалася амаль што прыраўнанне, то есть што Бог сын, ён амаль што роўны Богу айцу, то есть абсалютна роўны. І гэта некаторых адстраніла, але ж Афанасій прыдаў сабе так, што наадварот гэта Арый радыкал, а ён са сваім тэрмінам Амаусіусам, які Арый адвяргаў, бо ён разглядаў як Бога сына меней за Бога айца. Як бы кампрамісу ўвогуле не магло бы быць на такой аснове, калі Афанасій увёў такі тэрмін. То есть Афанасій выступіў сабе як наадварот як умераным, як здольным да перамовы, а Арыя наадварот як не здольным да перамовы. Так, ну і ўсё ж такі таму, дзякуючы гэтаму, таксама супрацоўніцтву з большасцю епіскапаў, ён павялічыў колькасць сваёй коаліцыі, якая па першы час яна была роўная коаліцыі Арыя, але ўсё ж такі па выніку Афанасій, ён перамог у гэтай спрэчцы, і арыянства прызналася ерасю. Таксама Канстанцін у гэтым пытаўся ўсё ж такі знізіць градус накалу і казаў, што давайте будем выкарыстоўваць іншы тэрмін, то есть не Амаусіон, а Амаусііон, што значыць ён падобны да Бога айца, то есть сын. То есть не аднолькавы, але падобны. То есть, каб гэта меней радыкальна, але ўсё ж такі было занадта позна, і Канстантын, ён не быў такім, так мовіць, крутым тэолагам. Таму ўсё ж такі тут асноўны, такі бой ішоў паміж Афанасіем і Арыем. І ўсё ж такі ў выніку Афанасій перамог і закрапіў тэрмін Амаусіус, які зараз узначыцца і ў нікейскім, і закрапіўся нікейскім саборам, і зараз значыцца ў такой рэчы, як сімвал веры. То есть гэта якраз такі такое сабранне, што потым трансфармавалася ў малітву, то есть во што вераць хрысціяне. Там якраз такі расказана, што то есть распаведана, што там Христос, ён аднолькава важны да Бога айца. То есть як бы Тройца, там, то есть няма элементу Тройцы, які быў бы важнейшым або мілейшым за іншыя элементы. Credimus in unum Deum et in unum Dominum Jesum Christum consubstanti alem Patri. То есть вось, што Христос, ён па сваёй субстанцыі, то есть ён не меншы за айца, ён такі, ён аднолькавы, што, то есть якраз такі адмаўленне ерасі арыянства. Большасць епіскапаў падпісаліся вось за гэтым вердыктам сімвала веры, але быў такі епіскап, як Еўсевій. Ён быў пры двары якраз Канстанціна і быў яго сябрам. Ён, большасці сваёй ён падтрымліваў вырашэнне, але ўсё ж такі быў супраць таго, каб арыянства вызнавалася цалкам ерасю, а Арыя бы выслалі за межы імперыі. І таму ён як бы падпісаў, але ўсё ж такі ў сэрцы, у розуме, захаваў, што арыянства ёсць, добра. Пасля гэтага у яго ўзнікла спрэчка з Канстанцінам, яго выслалі, але потым, з-за сваіх сувязяў ён змог вярнуцца назад. І ўжо пры двары Канстанціна ён пачаў распрастраненне арыянства, нават нягледзячы на тое, што яно было афіцыйна прызнана ерасцю. Але ён пачаў распрастраняць вось пры двары Канстанціна, ён вербаваў монахаў, і нават, то есть, уплыў арыянства ўсё ж такі ён быў. І ён быў вялікі, нават нягледзячы на тое, што яно было, так бы мовіць, вне закона, не з'яўляўся афіцыйнай дактрынай, наадварот, супярэчыла ёй. І таксама, дзякуючы яму такі чалавек, як Ульфіла, то есть гэта монах, ён таксама вучыўся ў Еўсеве і таксама выбраў сабе гэты арыянскі варыянт хрысціянства. І вось, ён пайшоў і хрысціў германскія племёны, то есть готаў, і дзякуючы яму менавіта гэтыя германскія племёны не атрымалі такую афіцыйную версію хрысціянства, якая менавіта закраплена была ў сімвале веры, а такую, трошкі іншую, арыянскую. І вось гэта цікава вызначыць, што гэта адзін з тых фактараў, чаму готы і іншыя германскія племёны, якія прыйдуць потым на тэрыторыю Рыма, яны не асіміліраваліся ў рымскія грамадствы. То есть Рым, ён быў імперыяй экспансіі, ён разумеў, і быў здольны, каб асіміляваць народы. Але германцы, яны, не ўліліся ў гэты Рым, яны былі іншыя. Вось яны, было шмат фактараў, але ўсё ж такі таго, што яны былі менавіта арыянцамі, і не вызнавалі афіцыйную версію хрысціянства, якая была ў Рымскай імперіі, што іх сепарыравала менавіта ад усяго рымскага грамадства,
Ну, то есть гэта было бачна і на ўзроўні адміністрацыі, што да іх ставіліся па-іншаму, і самі яны ставіліся па-іншаму да рымскага грамадства. То есть яны былі такімі аддзельнай ячэйкай грамадства такой. І вось менавіта дзякуючы гэтаму яны не асіміляваліся, што вось якраз такі было адным з тых кірпічыкаў, ну казалось бы, проста адзін епіскап, які захаваў сумневы аб арыянстве, дзякуючы яму вялікія плямёны, то есть іншы культурны пласт не змог цалкам уліцца ў культурны пласт Рыма. Як бы такі вось эфект даміно. Таму гэта, ну, насамрэч цікава прызнаваць. І нават гэты Еўсевій, епіскап пры двары Канстанціна, нават нягледзячы на тое, што сам Канстанцін ён прыняў афіцыйную версію хрысціянства, але затое сын Канстанціна прыняў версію хрысціянства арыянства, і ён быў такім ярым арыянінам, то есть ён спрабаваў неяк адкаціць гэты сімвал веры, сказаць, што не, вось арыянства гэта добра, але там што сапраўды арый быў праў, але вы неяк яго там навошта зашчымілі, мне гэта там не падабаецца і так далей. Вось нават праз гэты ўплыў, нягледзячы, што арыянства, ну яно здавалася ўжо было пераможна, ўсё выслалі гэтага арыя, забыліся, але не. Вось яно яшчэ сыграе нават вялікую роль пасля, ну як бы свайго такого сімвалічнага канца, які канцом і не з'яўляўся. То есть хрышчэнне готаў і нават сына імператара. Ну і вось такім чынам арыянства, ну, здавалася проста нейкія тэалагічныя пытанні, але яны вось так напрамую сказваюцца на гісторыю, на палітыку і на культуру цэлых імперый і на іх лёс. І што нават гэты манах Еўсевій хрысціў нават самога Канстанціна перад яго смерцю. А што ў нас па культуры ўсходняга Рыма? Ну, то есть, каб па-першае зразумець саму яго культуру, трэба разумець, што было на яго месцы дагэтуль. Як я гаварыў раней, вось усё багацце і урбанізацыя усходняй часткі імперыі, яна базавалася на тым, што да гэтага тут існавала шмат іншых цывілізацый, якія аставлялі пасля сабе гэтым наследаванне. Але ж не толькі урбанізацыі і гэтай багацці, гэта было тое, што захавалася. Таксама велізарнейшы слой культуры застаўся. То есть, вось, калі мы паглядзім Егіпет, які ўваходзіў у склад усходняй рымскай імперыі, то есть хурыты, семіцкія плямёны, імперыя хеттаў, гэта ўсё, нават пасля таго, як яны палі, яны аставілі пасля сябе хоць нейкую дробязь, там, адсоткі ад сваёй культурнай велічы, але яны засталіся. І нават нягледзячы на тое, што яны былі адсоткі, яны ўсё роўна вельмі важныя для развіцця культуры. То есть, вось, персідская імперія ахеменідаў, не Вавілонская імперія, то есть, асірыйская імперія, Александр Македонскі, Дыадохі, Егіпет Пталемея, вось, уся Грэцыя, яку мы ведаем з класічнай перыяды з Спартай, Афінамі, дэмакратыяй і развіццём палітычнай думкі. Ну вось так мы прыходзім да нашай рымскай імперыі. Так, ну, а ў чым выражаецца гэта культурнае багацце? Ну, акрамя матэрыяльных помнікаў, яно яшчэ вельмі выражаецца ў тым, што гэты рэгіён, ён вельмі разнастайны па сваім культурам і веравызнанням. То есть, як бы, десяткі там або сотні розных культур за сваімі мовамі, за сваімі гісторыямі. То есть, як бы, Анатолія, як бы, яна зараз з'яўляецца такой майже монаэтнічнай, але тады, то есть, тут жыло вельмі шмат народу, і нават вось гэтыя імёны: Фрыгія, Галатыя, Кападокія, Лікаонія. То есть, яно ўсё паходзіць ад назваў плямён, якія там жылі. То есть, фрыгійцы, галаты, фракі, пафлагонцы, лікійцы. То есть, і гэта ўсё, яно там захавалася і развівалася і кантактавала між сабой. Ну, як бы, таксама варта адзначыць, што вось гэтае багацце разнастайнае, яно можа выражацца так і ў супрацоўніцтве, так, ну, як бы, так бы мовіць, старой добрай ненавісці. То есть, як мы ўжо там, на прыкладзе там Балкан або іншых рэгіёнаў зямлі. Так, то есть, калі вось адны ідуць рэзаць другіх, то есть, гэта было вельмі там распаўсюджана там у жалезным стагоддзі, там у бронзавым, дзе яшчэ не было такого інстытута рабства, што насамрэч, якія там дапамагала захоўваць жыцці военнапалонных, там, дзе адбываліся тут масавыя генацыды, але нават улічваючы іх, все роўна культурна разнастайнасць захавалася і была такая адна з самых канцэнтраваных увогуле на зямлі. І ўсё гэта было таксама інстытуцыя
закрэплена ў інстытуцыях, таму гэта таксама вось нават на фармальным узроўні ўзаемадзейнічала паміж сабой. Таксама варта адзначыць, што гэтая разнастайнасць была не толькі культурная і такая этнічная, але і рэлігійная, то есть маніхейства, там старажытны егіпецкі пантэён, грэцкі пантэён, агнастычныя плыні, філасофскія цячэнні, якія перацяклі ў рэлігію, то есть нейкія там эзотэрычныя формы стоіцызму, неаплатанізм, вось гэта ўсё яно існавала паралельна і не злівалася ў нейкую адну існасць, то есть узаемадзейнічала яны. То есть усходнюю частку імперыю магчыма нават назваць melting pot свайго часу, калі ведаеце такі тэрмін, то есть але гэта не болей, калі гэта называць плавільным котлом, то гэта не болей плавільны, а болей сам кацёл, гэты ж бан, таму што тут гэта культура не менавіта злівалась у нейкую там адзіную рымскую ідэнтычнасць. Так, яна была, то есть, але яна не была дамінантнай. То есть не ўсе тут былі рымляне. То есть, канешне, калі спытаць нейкага жыхара, то ён скажа, па-першае, там, я фрыгіец, і потым я рымлянін. То есть гэта быў нейкі першасны фактор, але другасны, але таксама аб'ядноўваючы. То есть, але ўсё ж такі людзі памяталі, што я фрыгіец, там, я не платонік, там, я маніхеец. І гэта ўсё не злівалася ў нейкую адну сутнасць, а менавіта ўзаемадзейнічала аднім з адным. То есть гэта менавіта апрэдзяляла ўсю такую культуру усходняга Сярэбзянамор'я, то есть яе гісторыю, яе варыяцыі, яе формы. Вось менавіта яны былі апрэдзены гэтым кожнадзённым кантактам вось з рознымі, абсалютна рознымі грамадствамі. Вось таксама гэта культурная разнастайнасць вядзе за сабой, у гэтым выпадку яшчэ культурнае развіццё, то есть гэта плюралізм ідэй, ўсё ўзаемадзейнічае з адным. А калі я скажу табе так, то што ты мне адкажаш? То есть філасофскія школы, навуковыя школы, тут ёсць такія вялікія проста гарады, мегаполісы таго часу, то есть як Александрыя, як Антыёхія, Алепа, Эфес, Афіны, вось Александрыя, якія былі менавіта заснаваны Александрам Македонскім, яны і былі заснаваны як горадам свабодных, горадам ідэй, горадам разнастайнасці. Вось гэта была ідэя гэтых гарадоў. То есть каб гэта ўсё злівалася, кантактавала і нешта вывозіла новае. Таму вось менавіта ўсходняе, яно было і вельмі багатае на рэлігіі, на веры, на культуры і на навуку. І вось гэта таксама адзін з фактараў, чаму вось менавіта ўсходняя Рымская імперыя ўсё ж такі выжыла. То есть гэты запас прочнасці не толькі ваеннай, але ў першую чаргу ваеннай, але і культурнай, здольнасць якраз пераварыць гэтыя народы, як нейк успісаць. Без поўнай асіміляцыі, але ўсё ж такі яны былі здольны гэта зрабіць. Это адны з тых фактараў, які ўсё ж такі і захавалі потым жыццё ўсходняй частцы. Яшчэ я пагаворыў пра хрысціянскі менавіта ўплыў, таксама варта пагаворыць пра развіццё паганскай ідэі ў гэты момант. Усё ж такі мы памятаем, што да 4 стагоддзя менавіта паганскія ідэі яны былі галоўнымі імперыі, і такая развілася плыня як неаплатанізм. Гэта філасофская школа, якая ўзнікла з ідэяў Платона. Яго паслядоўнікі былі такія людзі, як Плотын, там, Прокл, калі ведаеце. Всё, вось якая яго ідэя. Невялікі экскурс у тэалогію неаплатанізму. То есть вось гэта мадэль света па вось якраз ідэалогіі неаплатанізму. То есть вось ёсць нейкае еднае, яно па-за межамі існавання ввогуле нічога. Яно ёсць паўсюль, але яго нельга неяк там памацаць, там пачапаць, услышаць. Яно проста ёсць, і з яго сыходзіць усё абсалютна. То есть гэта ёсць нейкі пачатак. Вось з гэтага еднага, што грэкі называюць то-эн, сыходзіць розум, вус, нус, так, розум, нус. То есть гэта наш інтэлект, якім мы мыслім, то есть нашы, як называлі, рацыянальны пачатак. А вось ужо з розуму сыходзіць душа. Гэта такі болей эмпатычны наш пачатак, эмацыянальны. Вось гэта такі прадукт, таксама пажаданы. Ёсць матэрыяльны свет. То есть проста ён увогуле, ён ніжэй за ўсё, ніжэй за една і за душу. Проста ён існуе, і так. То есть ён таксама у Платона, вось розум ён стаіць у свеце думак. Вось і ў чым была філасофія, якраз імкнення неаплатанізма.
То есть неаплатонікі казалі, што вось мы зараз знаходзімся на стане, ну як бы на стане вось гэтай душы, ну і вось і час ад часу мы карыстаемся розумам. Вось псіхо, душа. І ну і вся душа імкнецца да існага і прыгожага, але вось мэта неаплатанізму гэта з'яднацца з едным. Вось як бы зноў да яго, але як? І вось праз такія практыкі, як цэлібат, то есть як адмаўленне ад вось нейкіх фізічных благ і ачышчэння сваёй душы, вось душы магчыма перайсці вось сугуба на ўзровень розуму, то есть як бы не даваць свайму нерацыянальнаму такому эмацыянальнаму пачатку ўзяць над табой уладу. І вось потым ужо з гэтага розума, вось з інтэлекта, праз сканцэнтраванне зноў жа з'яднацца з едным. То есть прыйсці да яго. То есть гэта таксама, гэта не толькі эту платань прыдумалі не самі неаплатонікі, яно ўжо фігуравала там у філасофіі антычнага сусвету, то есть аб ім яшчэ гаворыць Марк Аўрэлій і стоікі, але ж проста гэта такі падыход да у неаплатоніку, як да ўсяго гэтага ставіцца. То есть вось менавіта праз аскетызм трэба зноў жа па гэтай лесвіцы назад ускарабкацца да еднага. Гэта ўвогуле таксама філасофія, якая была не толькі неаплатанізма, але ж неаплатанізм яе менавіта ўзяў як сваю ідэалогію, але ў іншых грэцкіх філасофіях, то есть праз менавіта аскетызм, ён часткова перанесе, уплываў на развіццё такога усходняга хрысціянскага зноў жа аскетызму і такога адмаўлення. То есть вось менавіта разуменне, што вось наша матэрыяльнае, наша цела гэта нішто, і менавіта наш розум гэта ўсё. І вось гэта разуменне нейкім чынам ўсё ж такі таксама перанеслась у некаторыя хрысціянскія ідэі. Так я гэта ўсё распавядаў, каб зрабіць падводку да такога чалавека, як Гіпатыя Александрыйская. То есть яна зноў жа была неаплатонікам. Яе тата быў тэарэтык Фіон, які быў навукоўцам уже ў Александрыі. Так ён перадаў дачцы як бы свае маральныя прадстаўленні, даў ёй добрую адукацыю, зноў жа даў такі рэлігійны прадстаўленні неаплатанізме, таму яна ўсё жыццё выконвала ўсё цэлібат і таксама вось прытрымалася гэтай аскетычнай плыні. Яна мела аўтарытэт сярод хрысціян і таксама паганцаў. То есть яна служыла нейкім мосцікам, таму што вось гэты неаплатанізм, насамрэч па ідэі сваёй, ён не гаворыць, што трэба неяк сімвалічна прыносіць ахвяры багам. То есть ён гаворыць, што ўвогуле канцэпцыя шматбожжа тут неяк выпірае, лішні. То есть ён гаворыць, што трэба праз аскетызм і адмаўленне ад засалоджвання матэрыяльнага свету дасягнуць да адзінага. Як бы да хрысціянскай філасофіі таго часу гэта не супярэчыла. Таму вось чалавек гэтых поглядаў мог спакойна кантактаваць з хрысціянамі, абмяркоўваць з ім нейкія філасофскія і тэалагічныя ідэі. Вось і таксама да паганцаў гэта таксама немала ніякіх кантраверсій. Таму ўсё ж такі Гіпатыя, дзякуючы сваім поглядам, і таксама яна была вельмі выдатным шкаляром, то есть і навукоўцам, яна канцэнтравалася на матэматыцы, на астраноміі, на астраологіі, якія ў той час былі нейкія адной супольнасцю, так. На літаратуру таксама і ў галоўную чарку перапісванняў старых трудоў, бо вось у яе часы яна бачыла свой доўг навукоўцам менавіта не дзеля таго, каб ствараць нешта новае, але каб захоўваць старае, бо зноў жа, калі вяртацца да той прапановы, што вось зараз вось гэта ўся вялікі культурны пласт, яго ж трэба неяк падтрымліваць. То есть ляжаць там нейкія світачцы, світкі ў Александрыйскай бібліятэкі. Так, на той момант яе ўжо як 300 гадоў спаліў Цэзар, але ўсё ж такі ён не спаліў кожны світак. Ён спаліў будынак і шмат світкаў, але ўсё ж такі нешта засталася. То есть яшчэ была такая інстытуцыя, установа, як Александрыйская бібліятэка. Ці была яна вялікая, ўжо пытанне. Але яна была. І світкі там, з-за натуральных прычын, яны ўсё ж такі гублялі сваю якасць і з цягам часу літаральна разбураліся. І суадносна таксама веды, якія былі на гэтых світках, затрачваліся зусім. Таму яна бачыла менавіта сваім доўгам перапісваць на новыя насіцелі і якраз такі падтрымліваць дабрабыт, і якасць гэтых світкаў. Так, зноў жа, вяртаючыся да гэта, яна была такім мосцікам між светам хрысціянскім і паганскім. Яна не займала нейкую палітычную пазіцыю, яна проста жыла і займалася навукай, яна бачыла свой сэнс існаванню ёй.
Так, таму яна мала шмат сяброў, яна вучыла на вуліцы толпу, вось якраз такі натоўпу, ну, такім базавым, ну, не толькі базавым навуковым паняццям і дысцыплінам, так. Ну і таксама яна вельмі добра кантактавала проста з грамадствам, мала сувязі. Яна была сябрам губернатара Арэста і епіскапа Тэафіла, то есть як бы і была ўсё ж такі і вучыла і хрысціян, і паганцаў, мала кантакты і з тымі, і з тымі. Вось, яе, ну, як бы, навука, яе была агульначалавечай каштоўнасці, якая якраз такі аб'ядноўвала гэты два лагеры. То есть яна говорила, што вось мы маем агульную мэту захоўваць веды. І вось гэтыя веды, яны з'яўляюцца дабрадзейнасцю для ўсіх лагераў. І таму яна таксама была такой кампраміснай персонай. Але яна не сунулася ў палітыку, яна не бачыла сэнсу гэтага рабіць. Яна проста існавала і займалася сваёй справай. Ну, на жаль, доўгае такое яе мірнае існаванне не працягвалася. Ну і пытанне, ці было яно раней. Вось як бы Александрыя, яна зноў жа была такой эсэнцыяй вось гэтага ўсходнерымскага мультикультуралізму. То есть там былі і кварталы і габрэяў, і паганцаў, і хрысціян, там, то есть і сірыйцаў, і ўсё гэтае ўсё разам. Ну і разумела, што ну, час ад часу выліваліся ў пабоі, у ганенні адзін на аднаго, там у сутычкі. І ну як бы улічыўшы з того, што хрысціянства ўжо пачало набіраць абароты, і што паганцы ўжо яны не былі бачныя, вось асабліва такія паганцы, так бы мовіць, старой школы, вось якраз такі, ну хардкорна, то есть як бы там все прынош, ну то есть не аплатонцу, якімі болей такімі метафізічнымі справамі займаліся, але менавіта такімі, ну літаралістамі і прагматычнымі, то есть як по старому пантэону, то есть як бы прыносіць ахвяры Зеўсу, там Артеміды і так далей, то есть якія якраз такі сканцэнтроўваліся на сімволікі і вось на гэтым пантэоне. Яны ўсё ж такі, яны супярэчлі хрысціянскаму погляду гледжання. Таму, на жаль, ўсё ж такі прыходзілі да гэтага. І таму ў 395 годзе быў такі епіскап, як Тэафіл. Ён быў сябрам Гіпатыі, але ж, ну, здарыўся такі выпадак, што ён высветліў, што местныя паганцы моляцца тайна ў Серапеуме. Ён як бы вынес адтуль ідалы і публічна паказаў натоўпу і асудзіў іх дзеянні, што вось нельга так рабіць, не будьце паганцамі. Што вы робіце? У нас нармальнае хрысціянскае грамадства. Так, ну, у адказ на гэта паганцы яны фартыфіцыраваліся ў сваім Серапеуме, узялі ў закладнікаў некалькіх хрысціян і казалі, што вось пакуль вы нам не дазволіце адкрыта маліцца, то мы вось гэта будзем трымаць. Ну, Тэафіл на гэта адрэагаваў і паклікаў улады, і ўсё ж такі з салдатамі яны асадзілі гэты Серапеум, ну, то есть храм, і далі прапанову, што вы выходзіце, або вы паміраеце. Ну, як бы асаджоныя, як бы, якія былі ў Серапеуме, выбралі жыццё, і гэты храм, ён не толькі разбруіўся знутры, то есть яго не толькі вынеслі ідалі, але гэты цалкам Серапеума нават разбурылі сцены. Яго там нават не сталі канвертыраваць там у хрысціянскі храм, яму проста цалкам разбурылі да заснавання. То есть гэта такі сімвалічны метад, што вось як бы паганства зараз все цалкам да заснавання трэба разбурыць. Так, і ўсё ж такі так, пачаліся сутыкненні паміж паганцамі і хрысціянамі, бо як бы паганцы бачылі на гэта пагрозу і сваім, як бы, ну, вобразу жыцця. Хрысціяне бачылі на гэта нейкае дазваленне на тое, каб ўсё ж такі пачынаць нейкія ганенні на паганцаў. Так, таму вось, ну, уже пачынаецца гэтая не традыцыя, але ўсё ж такі перыяд часу, калі гэты мультикультуралізм гуляе наадварот, то есть наадварот, насупраць, на нянавісць між гэтымі групамі. Ўсё ж такі Кірыл, ён быў умераным святаром. Вось умераны ў сваім палітыкі адносна юдэяў, якія жылі ў горадзе, адносна паганцаў. То есть як бы гэта было, ну, нейкі экстраардынарны выпадак, просто, ну, нейкае сабыцце здараецца. Але ж ён памірае. І на яго кандыдатуру ёсць, ну, два кандыдаты. Кірыл, ён з'яўляецца яго пляменнікам, і ён мае радыкальныя погляды на вырашэнне гэтага пытання з паганцамі і з юдэямі. Ён такі займае вельмі такую пазіцыю, што вось толькі хрысціянства, і іншае ўсё цалкам выдавіць. І Тымафей, ён такі болей умераны.
І таму паміж імі пачынаецца барацьба за ўладу. То есть Тымафея падтрымліваюць паганцы і юдэі, таму што яны не хацяць падтрымліваць таго, што хто з іх з'яўляецца такі болей чалавекам, які так накіраваны супраць іх. То есть, а Кірыла падтрымліваюць такія радыкальныя хрысціяне. У выніку Кірыл перамагае. І Тэафіла выганяе. І ўсё ж такі ён бачыць, што вось яго супраціўніка падтрымоўвалі і тых, каго ён і так не любіў. То есть гэта наклалася адзін на аднаго. То есть ён як бы і так займаў такую пазіцыю, і яны супраць, яны не ведаю, і выступілі так непрыгожа супраць яго. Гэта ўсё разам наклалася, і таму пачынаецца, так бы мовіць, санкцыі супраць іх. Ён як бы гаворыць, што вось зараз вам будзе жыцца дрэнна. Так. Кірыл таксама ён уступае ў канфлікт з губернатарам Арэстам, які ён спрабаваў стрымліваць беспарадкі, які якраз выклікаваў Кірыл і яго паслядоўнікі. То есть, губернатар гаворыць, што хопіць, гэта ўсё цудоўна, але ўсё ж такі нам у першую чаргу трэба здаровы функцыянуючы горад, чым горад, у якім усе беспарадкі, але ж ён там монарэлігійны. І так, і Кірыл ён прымае свой, значыць, я зараз супраць улады. Добра. Гіпатія, яна сябра Арэста, вось гэтага губернатара, яна таксама ўспрымаецца як цэнтр апазіцыі супраць Кірылу. Але з'яўляецца такое, не з'яўляецца, яна ўсё ж такі так успрымаецца, таму што Кірыл бачыць, што вось у лагеры супраць яго ёсць Арэст. І яго сябра Гіпатыя, значыць, а сябра майго ворага, значыць, таксама мой вораг. І паслядоўнікамі Кірыла гэта таксама ўспрымаецца. І хоць яна сама не ўдзельнічала ў палітыцы, яна такая была заўсёды кампраміснай персонай, яна не займала нейкага там меркавання, што вось я думаю, што нам трэба жыць так-то і так-то, і там весці такую паліцыю. Не, яна не гаворыла, яна проста займалася навукай, проста дайце мне перапісваць тэксты, станьце мяне, калі ласка. Але, натоўп абвінавачвае яе ў чарах і змове. Так, і таксама было выпадкі, калі паслядоўнікі Кірыла там, амаль што напалі на губернатара, але ўсё ж такі, так, Кірыл разумее, што губернатара яго не схапіць. І натоўп таксама разумее. І таму натоўп, ён як бы сваім парыве, ён забівае ў 415 году Гіпатію. І гэта гвалтоўны і публічны спосаб, то есть яны яе там цягнуць і ў храме, так, вось у храме, у царкве, як так можна? Вось яны яе каля алтара забіваюць, а потым яе астаткі выносяць з храма. Так, і гэта такі сімвол сканчэння антычнай навукі, антычнага вобраза мыслення. То есть антычнай талерантнасці. Ці была гэта талерантнасць? Таксама пытанне, але ўсё ж такі гэта сімвол, то есть нават калі яна была, але ў такім маленькім маштабе, то гэта ўвогуле цалкам знішчэнне, такой пераход да сярэднявечнай мадэлі дамінацыі нейкай групы ў нейкім месцы. Так, але ж варта адзначыць, што мысляры эпохі адраджэння, вось калі яны былі на такой ваўне, што вось мы зараз у эпохі прасвятлення, адраджэння, то есть мы паслядоўнікі тых самых антычных мысляроў, а вось гэтыя злыя, таксама яны, варта разумець, што яны пратэстантамі былі, і што яны успрымалі арганізаваную рэлігію, вось членамі, которые былі паслядоўнікі Кірыла і сам Кірыл, яны ўспрымалі як сваімі натуральнымі ворагамі. І таму говорю, што гэта ўсё Кірыл пастроіў, каб забіць Гіпатію. Вось гэта дыктатарская царква і дыктатарская рука, і падман натоўпу прывёў да забойства такога добрага навукоўца. Але ж гэта не так, ўсё ж такі, але гэта такі романтычны, амаль што такі мучанічскі спосаб перадачы Гіпатыі, ён захаваўся праз вякі, ён быў вельмі папулярны ў 20 стагоддзі. Зараз гэта неяк назад адказвае, што гаворыць, што не, гэта было не так. То есть Кірыл, мы насамрэч мала сведкаў пра гэты час. То есть мы нават пра саму Гіпатыю шмат не ведаем, і насамрэч дзякуючы яе смерці мы зараз маем хоць нейкія сведкі, таму што насамрэч у дрэннім свеце, у антычным свеце было шмат навукоўцаў, якія перапісвалі труды, там былі мосцікамі між розных культурамі і рэлігіямі, то есть іх было шмат. Але ведаем не шмат, таму што таксама сведкі аб іх. Усё ж такі прайшло 1,5
тысячагоддзі ўсё ж такі сведкі іх таксама страчваліся і насамрэч вось гэты забойства Гіпаты ён патрос гэты свет і свету, якім яна жыла, і вось дзякуючы ёй усе такі: «О, слышали ты там, ты слыхаў, там Гіпату запілі? О, як так? А навошта так жорстка было? О, там пайду раскажу там майго суседу Васі, там ён раскажа суседкі там Касандры, яна там вось як бы гандляру з Карфагена скажа». І вось дзякуючы гэтаму гэта проста навіна, яна разляцелася па ўсяму свету, і ўсё ж такі таксама была замацаваная ў запісах. Калі б не было такой смерці, то мы б наўрад ці зараз ведалі пра такую вучоную, як Гіпатыя. Але таксама вось як вось таксама парадаксальна, як мёртвы чалавек можа быць магутней за жывога, як бы болей вядома. Вось так вось праз такі вобраз мучаніка і можа быць. Так. І ўсё ж такі і таксама варта адзначыць, што вось вобраз вучонай жанчыны, якая маладой, якая не паддавалася палітыцы, якая была вось якраз медыятарам гэтых сутыкненняў, вось і ў палярызаваным свеце яна стала яго жертвай, ён насамрэч вельмі паўплываў на вобраз такого чалавека, як святая Екатерына Александрыйская. Так, то есть яна таксама з'яўляецца маладой жанчынай у Александрыі, навукоўцам, якая таксама стала жертвай гэтага агрэсіі натоўпу. Так. І таксама неяк іранічна, што яе супернік, вось Кірыл, ён таксама кананізаваны, ён таксама зараз з'яўляецца святымі. І што вось як, казалось бы, гэта дзве несумяшчальныя рэчы, як яны апынуліся такім, у адным выпадку, амаль што ў адным стане. Вось так вось здараецца, і насамрэч цікава вывучаць. Вось, і таму выпадак Гіпаты, ён сімвалічны, ён паказвае сам дух эпохі, у якой яна жыла, і дух месца. То есть, вось, як, сёння мы можам, вось, мы вельмі разнастайная культура рэлігійная, сёння мы можам адзін за адным супрацоўнічаць і прымаць, а заўтра за часоў, і, як бы, мы можам супернічаць між сабой, забіваць, рэзаць адзін аднаго і выганяць. І вось яна паказвае такую хісткую раўнавагу, баланс між ідэямі, палітыкай і рэлігіяй позняантычнай імперыі рымскай. І проста, вось як гэта ўсё можа, што можа ўспрымацца з нейкай дадзенай, што вось я, у мяне ёсць там сусед Вася, ён як бы іншы, я гэта прымаю. Вось як гэта насамрэч хістка гэта ідэя прымання, плюралізма, як гэта магчыма проста амаль што імгненна зрушыць і перавесці на карысць адной з групаў, а астатнія групы цалкам выселіць і выдавіць з месца. Вось, таму Гіпатыя гэта таксама сімвал пераходу думкі, такой ад свабоды антычнай да цэнтралізацыі і да сярэднявечнай думкі, да дагматызму, да аўтарытэтаў. Гэта таксама не з'яўляецца нейкім галоўным выпадкам, але ж гэта сімвал. Сімвал духу, сімвал эпохі, сімвал месца. Таксама варта адзначыць, што вось паралельна гэтым выпадкам адбываецца два іншых вселенскіх сабора. Гэта другі вселенскі сабор у Эфесе, як і чвёрты у Халкідоне. Так, вось. І як бы на гэтых саборах афіцыйна вось яшчэ далей узмацняецца цэнтралізацыя царквы. Вось цікава насамрэч даследзіць гэты пераход паміж тым, што хрысціянства яно ў пачатку было такой антысістэмнай рэлігіі, як бы аддайце кесару кесарава, як бы Богу боскай, яна як бы аддзяляла. Але зараз гаворыцца не, наадварот, што вось давайце мы гэта ўсё сумясцім. Каб рэлігія яна была ідэалагічнай падтрымкай дзяржавы. І вось, як з антысістэмнай перайшлі да сістэмнай, наоборот, да прасістэмнай, так. Вось, але як, то есть, это два супрацьлеглых канцах спектра, вось так вось, праз дзяржаўную падтрымку, праз ганенне, праз скончванне гэтых ганенняў, праз жаданне людзей, вось, і адбыўся гэты пераход. І вось так. І вось насамрэч, дзякуючы чацвёртаму, і нават гэтыя саборы таксама не кансалідавалі, але ж нейкай форме раз'ядноўвалі
ну, паталагічным пытаннем, бо вось гэты чацвёрты халкіноскі сабор, дзякуючы яму вось дзяліліся такія цэрквы, як копцкія і армянскія апостальскія. І таксама асірыйская. То есть, як бы, што зараз у ангельскай ёсць такія слова Oriental Orthodox Churches, то есть, як бы, не Eastern, а Oriental. Ну, то есть, што таксама у нашай істарыяграфіі завецца древнеусходняя церква. Просто есть усходняя церква, есть древнеусходняя церква. Вось як бы древнеусходняя церква, яны якраз таки адмаўлялі результаты гэтага чацвёртага сабору халкідонскага. Яны казалі, што не. То есть яны з'яўляюцца меафізітамі. Ну или так, это зноў жа пытанне тэалогіі і хрысталогіі пра прыроду Хрыста, і ўсё ж таки на гэтым стрыме я гэта не буду зачэпліваць. Мы разабраліся з культурай, з эканомікай, з унутранай палітыкай. Ну, добра. Але ўсё ж такі як? Ось чаму аддзяліўся ўсходні Рым? Чаму заходні Рым упаў? Ось дзень. Ён жа это пачатак 4-го стагоддзя, вось ён зараз адзін. Ось чаму? Ну, як бы, ну, конечно, там міграцыя народу, але чаму менавіта яны адбыліся? Чаму ўсё ж такі нейкія готы, маркаманы, гуны, вось адкуль яны прыйшлі, чаму яны прыйшлі? Як бы ўсяго есть нейкая свая прычына. Так, ці яна там з'яўляецца лагічнай ці нелагічнай, яна ўсё роўна ёсць. І вось менавіта цікава значыць, якія былі прычыны для гэтага перыяда міграцыі. Або, як мы ведаем, вялікага перасялення народу, які ўсё ж такі абружыўся на Рым. Ўсё ж такі так, трэба разумець, што тут палітычны фактар, ён хутчэй другічны, чым первічны. Вось менавіта первічны фактар гэта такі натуральны, болей прыродна-кліматычны. Вось па-першае, у нас ёсць такіх два вялікіх сабыцці ў гэтай па-першае. Па-першае, гэта увільгатненне стэпаў. Таму што вось глядзіце, гэта зараз тут не вельмі бачна, але ж вось, як бы вось з Петрапаўлаўскага края, вось праз Манголію, вось праз Байкал, поўнач Казахстана, там поўдзень Сібіры. Все вось гэты рэгіён да Сырдар'і, там ад Малдовы да Сырдар'і, там да гораў Алтая, там і ажно да самога Байкала і далей, гэта вось вялікі такі еўразійскі рэгіён стэпаў. І тут жывуць шмат качэўнікаў. Як бы як жыве звычайны качэўнік? То есть у яго ёсць нейкі свой статак, які ён пасіць па гэтым бясконцым стэпам. І вось на гэтых стэпах, на гэтай траве і пасвіцца гэты статак. Ну, як бы далей ідзе прырост статка, дзякуючы прыросту статка больш ежы, а калі больш ежы, то і больш людзей суадносна. І вось такая геаметрычная прагрэсія, але трэба разумець, што гэтых качэўнікаў там жыло няшмат. Ну, ось нягледзячы на то, што тэрыторыя вялікая, але насамрэч людзей там жыве няшмат. Там параўнанні з такімі, нават не з гігантамі, проста заседлымі людзьмі, папуляцыя сапраўды маленькая. Так, ну і што можа паўплываць на гэты прырост статку? Справа ў тым, што ў гэтых вось у антычнасці ідзе такі перыяд, як увільгатненне стэпаў. Ну проста у гэтым рэгіёне проста вільгасць у паветры больш, чым звычайная. Ну, як бы што, для аседлага гэта нічога не значыць. Проста больш вільгаці і больш вільгаці. Гэта нішто. То есть, як бы, вырошчваю я сябе капустку і зараз вырошчваю. Але для стэпаў гэта значыць, што як бы тут такія расліны, якія прыспасоблены да маленькай колькасці вады, але калі вады больш, то суадносна раслін больш. І калі гэтая вільгаць павялічваецца, суадносна колькасць гэтай травы павялічваецца кратна, потому што вось гэты нават невялікі вось гэты прыплод гэтай вады, ён ўсё ж такі вельмі мае моцны ўплыў на колькасць гэтай травы. І травы вельмі шмат, а калі травы вельмі шмат, то і суадносна гэта цягне за сабой тое, што вельмі шмат статку. А калі вельмі шмат статку, то вельмі шмат людзей. І з гэтага, то есть, як бы, дзякуючы гэтаму звільгатненню, то есть, гэты ўсе папуляцыі, качэўнікі, павялічваецца суадносна. Як бы павялічваецца і добра. Яны нікуды не сходзяць, наадварот, ім там і ў стэпах добра. То есть, як бы, статак пасвіцца, там, барашкаў, авечак, лашадак шмат, як бы, дзяцей карміць магу, і ўсё на гэтым, як бы, у мяне добрае жыццё. Але, гэта змяняецца тады, калі гэта ўвільгатненне супыняецца, калі, як бы, зноў жа, колькасць вільгаці ў паветры звяртаецца да нормы, і травы пачынае засыхаць і становіцца менш. І ўсё ж такі, і ты ўжо
павялічыў сваю колькасць насельніцтва, але та база, вось эта трава, на якой яна трымалася, яе стала менш. Суадносна ў табе менш ежы, каб пракарміць усіх. А гэта значыць, што камусьці трэба галадаць, або гэта хтосьці ідзе на новыя землі, каб сабе пракарміць. І пачынаецца вось вялікі вось гэтай міграцыі качэўнікаў. То есть гэта адзін з гэтых. Ну гэта яшчэ не ўсё. То есть гэта далёка яшчэ не ўсё. Таксама вось, у такім рэгіёне, як Цэнтральная Еўропа, жывуць седлыя людзі. То есть у іх ёсць аграрныя грамадствы, яны ўсё ж такі палагаюцца так на вытворчую гаспадарку, то есть яны не жывёлагадоўцы, яны менавіта земляробцы, ну і суадносна вырошчваюць для сябе нейкія штукі. То есть гэта яны жывуць не толькі вось менавіта на землях сучаснай Германіі, Польшы, там поўначы Балкан, там і Беларусі і Балты, але таксама і на поўдні Скандынавіі. Ўсё ж такі там іх нармалёва, так. Але ў другім і трэцім стагоддзі ўсё ж такі з-за гэтых кліматычных пашырэнняў, зменаў, якія ўсё ж такі скончылі гэты перыяд вільгатнення стэпу, яны таксама паўплывалі на гэты рэгіён. То есть таксама тут з-за гэтага колькасць атрымоўваемай ежы змяншаецца, і зноў жа тая ж праблема перанасялення. І гэта яшчэ накладаецца на тое, што вось у готаў, якія тут жылі, у шведаў, то есть і ў плямёнаў, якія жылі вось тут на берагах Балты, Балтыйскага мору, іх з-за такіх неразвітых метадаў сельскай гаспадаркі няма метаду, то есть каб утрымліваць вялікую колькасць, то есть яны ўсё ж такі ўсё дасягнулі гэтай столі, за якую выш нельга. І зноў жа, выш нельга, але дзеці ёсць. І ўсё, яны ўжо выш столі, то есть камусьці трэба будзе галадаць. І яны таксама уздымаюцца адсюль. Усё ж такі так. Так, і таму ў другім і трэцім стагоддзі гэтыя плямёны уздымаюцца адсюль. Вось, бачыце, тут напісана Готс. І гэтыя готы, яны вось на поўдзень Балты. Потым так, ад Балтыі таксама вось на землі Беларусі прыходзяць, заходняй Украіны, Польшы, там паўночнай Венгрыі, і тут таксама кантактуюць з плямёнамі, таксама. І гэта сказваецца не толькі на Скандынавіі, усе тыя плямёны, якія жылі тут, іх таксама гэта сказалася, таксама іх гаспадарка і выхлап, ён паменшыўся. І яны таксама столі не дасягнулі, але ўсё ж такі менш ежы, чым патрэбна. І трэба, і таксама ёсць людзі, якім літаральна не хапае ежы. Яны таксама ўзбіраюцца. Вось тут такія ёсць плямёны маркаманны, як такі на славянскія мовы. Яны вось пачынаюць вялікія свае атакі на Рымскую імперыю. То есть яны жывуць на тэрыторыі сучаснай Чэхіі. Яны пачынаюць атакі на правінцыю Панонія, дзе зараз заходняя Венгрыя, і на Альпы. Так, ўсё ж такі гэта яшчэ кіруе добры імператар Марк Аўрэлій, так, і ён іх адбівае. І ўсё ж такі, здавалася, ўсё, адбіліся, добра, Рэйн і Дунай нас трымае. Плюс, але не. І ўсё ж такі плюс, чаму яны ўсё пайшлі? Таксама, вось з гэтых кліматычных змяненняў яшчэ вельмі моцныя замаразкі, таму ўсё ж такі гэтая рака Дунай, якая тут цячэ, якая з'яўляецца натуральным бар'ерам і такой мяжой між такім варварскім светам і светам Рыма, яна замярзае. І таму па яе магчыма перайсці. Гэта паляпшае лагістыцу, дае нейкую акно магчымасцяў для плямёну ўсё ж такі пачаць такія масавыя напады. Так, пачынаецца. Рым неяк аддышваецца, адбіваецца. Але такая цытата ёсць, але гэты працэс ужо не супыніць. І вось гэта ўсё. Пайшлі ўжо готы, пайшлі. Ужо пачынаюцца тут нейкія змены ў балансе моц у рэгіёне. То есть готы, яны тут ціснуць гэтых адных плямёнаў. То есть гэта таксама сказваецца на качэўніках, якія тут жывуць, яны таксама імкнуцца вось на гэтай стэпе ў раёнаў сучаснай Валахіі, Малдавіі. Яны ўсё ж такі тут гэты рэгіён проста пачынаецца варушыцца. Рым гэта адчувае, але ён пакуль што заняты. Зноў жа успамінаем 33 стагоддзя. Але ўсё, ён аправіўся.
то есть ладно, з гэтымі добра, як бы Рым і раней спраўляўся там з масавымі нападамі варвараў. Ну, яны былі, ўсё ж такі таксама неўраджаі былі, замаразкі таксама. Але, ну, як бы, праблема не прыходзіць адна. І вось зараз давайте перенесемся далёка, вось далёка тут на ўсход і далёка назад. Да конца першага стагоддзя нашай эры. Справа ў тым, што тут і жыве такі народ, як Сюнну, на поўначы сучаснага Кітая. Як бы ён за сваю гісторыю так цесна кантактаваў з Кітаем, і на яго там час ад часу нападаў, грабіў, заключаў альянсы, як бы, і ўсё такое. Як бы у адзін дзень як бы, ну, кітайцы, яны бяруць, як бы, іх, ну, дастала, яны ў бітве пры Алтаі, вось тут яны б'юць гэтых Сюнну, яны пабілі іх так моцна, што яны просто як бы сабраліся, сказалі, ну ўсё, як бы, сябры, давайте сыходзім адсюль, як бы нам тут не рады, нас тут ужо занадта шмат пабілі, давайте лепей пойдзем на захад. І ў кітайскіх хроніках так і значыць, што так Сюнню мы іх пабілі, перамаглі, і яны ўцяклі на захад, і яны ўжо не ў сферы нашай дасягаемасці. Ну, як бы, што, для кітайцаў добра, як бы, на одну праблему меншую, як бы, паўночная іх мяжа, яна такая болей абароненая. Але ж, ну, як бы, як энергія заўсёды захоўваецца, як бы, так і тут заўсёды змены адбываюцца. Гэтыя Сюнну, яны пайшлі. І вось, у гэтых вялікіх стэпах яны там ходзяць, кантактуюць з местнымі таксама плямёнамі качэўнікамі, робяць канфедэрацыі. І вось, да канца 3-го стагоддзя, бачыце, Ханс, гунны. Вось так. І яны таксама ідуць усё на захад і на захад, бо іх таксама сказваюцца гэтыя вось, ну, скончванню вільгатнення стэпаў. І вось так, яны імкнуцца, вось, яны, бачыце, перасоўваюцца, ідуць. Тут сарматы такія, ўсё, готы, вось, на Рым ужо пачынаецца гэтае даміно, ён ужо пачынае абараняцца. І вось, бачыце, Ханс, яны ўжо на поступах да Рыма, Рым ужо іх бачыць. Калі ён да гэтага не бачыў, калі, ну, як бы, ну, дзе ты, уны, на Сырдар'е, там, дзесьці Балхаш, гэта ўвогуле дзе? Як бы, я лепш пайду Атлантыду шукаць. Але ўсё ж такі, вось, яны на дзвярах. Яны не збіраюцца супыняцца на стэпах Волгі, Днепра, яны ідуць далей. Яны ўжо убачылі, яны ўжо услыхалі аб багацці Рыма, як іх плямёны. То есть, як бы, ўсё. Ну, як бы, уявіце сабе, што вы галадаеце, што, як бы, у вас перанаселенне. У вас там або мала скоту, каб усіх пракарміць, або там дрэнна зямля родзіць. І вы слухаеце, да вас там прыходзіць нейкі там дядзя і гаворыць, што вось, а ты слыхаў, што там далёка, там, на захадзе ёсць такі вялікі Рым. І ў ім людзі не галадаюць. Ім людзі плацяць падаткі, п'юць віно. І там ім невядомы голад. Як бы, ты просто, я хачу туды, я аддам ўсё, што заўгодна, каб туды пайсці. І людзі туды ідуць. То есть яны не ішлі туды, мы дрэнныя варвары, мы хацім разбурыць Рым, як бы мы хаасіты, мы супраць цывілізацыі, мы антыцывілізацыі. Не. Яны ішлі, таму што яны просто бачылі там выратаванне. Як бы першыя воўны міграцыі, вось гэтай хвалі міграцыі, яны насамрэч былі не ваеннымі, але менавіта такімі грамадскімі, просто каб жыць. Яны, то есть, гэта не перыяд вялікіх захапленняў, але менавіта перыяд вялікіх міграцый. То есть, як бы, і гэтыя плямёны, яны, вось, дамаўляюцца з Рымам, таксама некаторыя з'яўляюцца федэратамі. То есть, федэраты заўсёды былі, але ж менавіта ў гэты час, як бы, памер гэтых ваенных фарміраванняў, вось, як бы, колькасць тых варвар, якіх там служаць, яны кратна павялічваюцца. Яны таксама бяруць з сабой жонак, дзяцей, іх, ну, трэба неяк гладкаваць дзесьці. Як бы, і Рым гаворыць, ладно, вось, давайте, готы, вось, давайте весяліцеся ў нашай правінцыі Мізіі. Ну, што зараз болгары, там, ладно, там, що там, лузітаны, фрызы, там, ну, давайте сюды хадзіце. Як бы, мы вам дадзім землю. Вы, галоўнае, плаціць падаткі. І не ўзываць ніякіх праблем. Мы памятаем, што яны, так, яны хрысціяне, але яны трошкі іншыя хрысціяне. І адміністрацыя гэта заўважае, таксама, ну, і накладаецца на тое, што яны варвары, ну, глядзіць на іх трошкі звысака. Таму ўсё ж такі, вось, глядзіце, готы. Яны здесь не таму, што яны гэта захапілі, а таму, што яны папрасілі здесь жыць. Дайце нам, калі ласка, пажыць. Ім далі.
Але ну уже там волна нейкіх неўраджаю і от яны як бы гавораць, што калі ласка дапамажыце нам, вышліце ежу. Як бы яно ідзе вось да гэтага цэнтра, да Канстантынополя, ідзе. Як бы чыноўнікі прымаюць, добра, ўсё ж такі дайце, калі ласка, год ім ежы і там выслаць гуманітарную дапамогу. Але чыноўнікі на месцы, яны не высылаюць, яны заставляюць сябе і замест гэтага там прадаюць нейкі там мяса сабак па нейкім завышаным цэнам, бо як бы годам яны ўсё тое, што яны там золата сваё прынеслі і каштоўнасці, ну ўсё аддаюць на мяса сабак. Як бы яны з-за гэтага яны вельмі незадаволеныя. Вось таму што з-за гэтага дрэннага на месцы вырашэння крызісаў. Як бы але імператар гаворыць: алё, ну як бы я вам даслаў прыказ, чаму вы не паслухались, чаму вы разваравалі гэтыя гуманітарную дапамогу, які нам даслалі, але ўжо было позна. Так, таму год яны грабяць Ахею, таму што ну дайце нам ежу, ўсё, калі нам не далі, мы самі прыйдзем і адбярэм ад вас. Ну таксама разам з ежай яны ну грабяць культурныя помнікі. Ну гэта ўсё ж такі папутныя дзеянні. Ну добра, ладно, год і ладно, ўсё ж такі вандалы, ну хай таксама будуць. Але ідзе з усхода гунны. Гэта не зусім ну прамы на сюну, гэта сюну там плюс усе гэтыя плямёны, якія там жылі, плюс там всякія індаіранскія качэўнікі, якія тут былі. То есть зноў жа тут таксама былі белыя гунны, якіх там называлі гефталіты, які потым урушылі на Сасаніцкую імперыю. Ну то есть яны ідуць. Яны хацяць ежы і багацця Рыму. Бачыце, то есть яна гэта вялікая канфедэрацыя. Яна таксама захоўвае, яна ў сваёй составе там ёсць не толькі стэпнякі, але ж таксама і аседлыя. То есть як бы волгафінскія плямёны. Просто аседлыя там, ну, нет, не славянскія, просто германскія плямёны. Вось плямёны, якія жылі тут. Яны адчуваюць за сабой гэтае даўленне. То есть гунны прыйшлі, яны выдавілі сармату. Там некаторыя пайшлі на поўдзень, і насамрэч іх нашчадкі сталі аланамі. А нашчадкі эланаў сталі сучасныя плямёны, такія як асеціны. Так. Некаторыя з іх пашлі на ўсход, ну, на захад, і шмат з іх, і яны таксама ўжо сказалі падвіньцесь вось аседлым плямёнам. Яны таксама пашлі на ўсход, яны таксама сказалі падвіньцесь, калі ласка, яны таксама пайшлі. Гэта ўсё яны рушацца на Рым. І так там ужо былі нейкія праблемы там з забеспячэннем папуляцыі. І так гэта ўсё, яно ўсё гэта будуецца як проста такая вежа з усіх гэтых праблемаў, прычынаў, крызісаў. Яно ўсё гэта накладваецца адзін на адно, і ўсё гэта проста рушыцца на Рым, таму што куды яшчэ? У мора то не пойдзеш, як бы тут таксама не ўраджай. Назад на ўсход навошта ісці, там злыя гунны. І вось гэта проста ўсё абрушваецца на Рым аднамаментна. То есть Рым, ён аддзельна можа, ён можа справіцца там з готскім крызісам вось на сваім усходзе, там як бы ён можа справіцца там з нейкімі з маркаманскімі войнамі. Але калі гэта ўсё ідзе разам, плюс яшчэ чума зноў жа, як бы зноў жа вось гэтыя кліматычныя змены таксама і адлюстроўваюцца на самом Раме, то есть нейкія з'яўляюцца новыя хваробы, там памяншаецца імунітэт грамадства, таму гэта таксама удар па эканомікі, гэтыя ўсе хваробы і масавыя эпідэміі. І гэта ўсё аднамаментна. І проста як у гэтай сітуацыі ўвогуле захавацца? Ну ніяк. Проста так. Вось, вандалы, яны таксама дайце, калі ласка, нам жытло. Ім далі. У Гішпані. Тут добра, тут як бы мора, сонейка, добра. Але зноў жа надыходзіць момант, калі не хапае. Зноў жа гунны, так. Ад гуннаў адбіваецца вось Рым. На каталанскіх палях у 451 годзе яны б'ют вось кіраўніка гуннаў Атылу. І Атыла, ну так, яны супыняюць яго, яны сказалі, што не трэба разараць нашу Галлію, калі ласка, яна там багата. Ну, як бы гунну, ладно, назад адсунулі, але на 1 год. І вось цікава заўважыць, што на гэтых каталанскіх палях археолагі зараз знаходзяць кітайскія манеты. То есть, як бы, адкуль, вось, як бы, ну што там, вось, паглядзіце, тут Кітай, тут Францыя, пытанне, ну, сучаснае, адкуль там манеты? Ну вось адтуль, што як бы гунны, як бы сюнну, пайшлі там па стэпам, яны там рабілі там вось гэтыя кітайскія манеты сабой везлі, як бы і тут некаторыя з іх упалі, вось. То есть гэта просто, ну, асэнсуйце
маштаб гэтага ўсяго перасялення. То есть гэта не просто нейкі рэгіянальны або імперскі, гэта просто сусветны. То есть як бы увесь, ну, як бы амаль што ўвесь сусвет, ну, там за выключэннем Амерык і там Афрыкі ніжэй Сахары, ён гэта улічыў гэта, таму што гэтыя егіпталіты яны будуць ісці раніць вось гэтую і Персію і Індыю, а гэтыя гунны сюнны потым яшчэ там возьмуць гэту свае рукі там на Кітай. То есть гэта ўсё сувязана адзін з адным. То есть як бы зараз на глобалізованым свеце мы як бы разумеем, што як бы вось рашэнне там дзесьці ў Сінгапуры уплывае на жыццё там нейкага алжырца. Але і тады гэта таксама было ў такіх формах. І тады там нейкае вырашэнне кітайскага генерала на поўнач Кітая адлюстроўваецца там на ввогуле лёсе ўсяго Рыма. Ну так, але ўсё дрэнна, Рыму дрэнна, ўсё як бы. І Рым не ведае, ці аправіцца ён. Наколькі хутка, ці ўвогуле ён зможа аправіцца ад гэтага. Так, ну ўсё ж такі так. Разбіваюць. І вось таксама вандалы. Зноў жа, гуманітарны крызіс, яны ідуць і захопліваюць Паўночную Афрыку. Але навошта? Ну, зараз Паўночная Афрыка гэта не такі вось прывабліваючы рэгіён, каб жыць. Але тады варта разумець, што гэта была жытніца Рыма. Вось зараз тэрыторыя сучаснага поўнача Алжыра, Туніса і Лівіі, яны ў той час былі вельмі плодароднымі і выпрацоўвалі вельмі шмат прадуктаў, якія ішлі ў Рым. Таму што вось вы ведаеце, што Сахара яна як бы пашыраецца, як бы, ну, пасіўна яна так вось ідзе на поўнач і на поўдзень. Так як бы стагоддзя яна там пашыраецца там на сантыметр, на кіламетр, на 10 кіламетраў. Як бы і разумела, што як бы вось у канцы антычнасці вось як бы яна была трошкі ніжэй. І вось тады поўнач гэта не была Сахара, гэта была такая ўрадлівая глеба. Не такая, канешне, як у Егіпце з Нілам, але ўсё ж такі нармальна, ну як бы болей урадлівая, чым у Рыме, і там як бы плошча таксама была болей. І таму як бы Рым ён імпартыраваў хлеб і жыта вось з Паўночнай Афрыкі і з Егіпта. І вандалы слыхаюць, пайшлі там, дзе шмат жыта, пайшлі як бы. І пайшлі захапілі, і перакрылі пастаўкі Рыму. І што рабіць? Тут і так гэты гунны вось, што, ну як бы што рабіць? Тут готы там тусяць у Грэцыі, як бы тут усё рабуюць. Тут вандалы Паўночную Афрыку хлеб захапілі. Тут як бы там нейкі генерал кажа, што вось я хачу стварыць сваю дзяржаву. Тут як бы тут нейкія германцы ідуць, ну што, неверагодна, як бы і немагчыма гэта ўсё адначасова стрымаць. Ну проста нельга. Трэба штосьці аддасці. Ну і так, і гэтым штосьці аказваецца якраз такі заходняя імперыя. Всё. І да гэтага яе аўтарытэт быў слабы, таму што вось легіёнам літаральна не хапае. Таму што ўсе вось гэтыя войскі на месцы, якія зражаюцца з гуннамі, якія зражаюцца з варварамі, якія пруць. Яны таксама, яны самі з'яўляюцца варварамі, яны з'яўляюцца федэратамі. То есть як бы болей за палову арміі гэта і ёсць федэраты. То есть як бы яны застаюцца на месцы і гавораць, што так, мы каралеўства Суасон, там, і мы каралеўства вестготаў, так, як бы там, мы каралеўства Гвінет. То есть як бы рымскія войскі навогуле з Англіі выводзяцца з Брытаніі. То есть як бы там Рым, ён там быў 400 гадоў, всё, Рыма там няма. І ніколі ўжо больш не будзе. Таму што ўсё, вось гэта крызіс, гэта канец, гэта катастрофа. Яе б не было, але такі нешчаслівыя супадзенні ўсяго якраз такі прыводзяць. Вот. Бачыце, то есть гэтыя варвары, яны прыходзяць на месцы, але яны не інтэгруюцца. Вось за рознай культуры, за арыянства, так, за таго, што як бы яны бачаць, што адміністрацыя на ім, ну, паралельна, ну, як бы ніяк не хоча ім дапамагаць, то яны як бы аб'яўляюць такую фактычную незалежнасць. Так, фармальна усе яны як бы прыносяць, што так, мы падданыя Рыма, але фактычна ніхто не падданы Рыма. За Рымам нават сама Італія. То есть як бы Італію наскрозь там прышываюць вандалы, і вось дзякуючы ім у нас ёсць зараз імя вандалы, то есть тыя, хто менавіта разбураюць. То есть вось як гэта ўсё прашывае. І не толькі захад, але і ўсход, таму што вось бачыце, готы, бітва пры Адрыянополі, яны схопліваюць усходняга рымскага імператара, яго забіваюць. То есть тут таксама гунны, ну як бы яны прыйшлі, конечно, на Канстантынополь, паглядзелі і сышлі. Але калі яны прыйшлі да Рыму, яны таксама прыйшлі, паглядзелі
Выйшаў папа Леў I, сказаў: не грабьте. Яны сышлі. Ну, як бы, насамрэч зараз ніхто не ведае, і гэта ўжо страшна да гісторыі, што там Леў I абмяркоўваў, ну тады гэта быў біскуп Рыма, што ён там абмяркоўваў з Угазатылы. Можа, там ён абраціў яго тайну ў хрысціянства, можа, там ён сказаў нейкі там тайны міраздання. Ну, зараз там гэта вельмі любяць канспіролагі, але мы не ведаем, ну проста Атыла ўзяў, сышоў. Так. Але ж, ну, трэба ведаць, што ўсё, як бы Рым сыходзіць з Брытаніі, туды адразу зноў жа гэтыя германскія племёны, ім не сядзіцца, ім ўсё, ім голадна, яны зноў жа з гэтай Ютландыі і вось гэтай паўночнай Германіі ідуць. То есть, як бы, ўсё, нельга, варвары, ім трэба ісці. Яны не могуць уже больш жыць, ніхто не можа больш жыць. Як бы тыя, хто дажыў нармалёва, да іх прыйшлі тыя, што жылі ненармалёва, сказалі пасунься. Яны пасунуліся. І пасунуліся ўсё на Рым. Так, і Рым не вытрымаў. Так, просто заходні Рым зламаўся. Абсалютна. Усходні Рым ён выжыў. Дзякуючы доўгаму паўнаванню, дзякуючы таму, што ўсё ж такі ён быў падалей ад германскіх племёнаў. Так. Дзякуючы вось сваёй палітыцы ён змог выжыць. Так, і ў першую чаргу сваёй геаграфіі. Так, ён змог вытрымаць. І змог перажыць. Але заходні Рым нет. І таму вось, 470. Так, вось. В 6 годзе Адакар, вот, той вождь Остготаў, то есть усходні готу, то есть заходні готы, вось видите, візігот, то есть гэта тыя, хто пайшлі на захад, ёсць усходнія готы, якія тут спачатку былі ў Грэцыі, але потым яны прыйшлі заўсёды, то есть як бы спачатку Мезія, Грэц, ну ўсе, ну просто бачыце, гэта просто маштаб усіх гэтых міграцый. Ён бярэ да Рыма, там ўсё ж такі ўсе разумеюць, што ўвогуле зараз пасада рымскага імператара ў заходняй імперыі, она зараз нічога не значыць, абсалютна нічога. Усім правіць такі чалавек, як магістр Мілітон, то есть як бы кіраўнік арміі, ён сапраўды вырашае, да яго ідуць усе падаткі, ён як бы вырашае сапраўды усе палітычныя праблемы, эканамічныя. Як бы ён той, хто главны, не імператар. Усе гэта разумееце, лишь ўсё ж такі так, звычка, ўсё ж такі, все гэтыя франкі, вестготы, свевы, квады, яны гавораць, што так, рымскі імператар гэта наш. Але вось у 476 годзе Адакар, ён гаворыць, што вось ён гаворыць, што ўсё ж такі нет, трэба з гэтым всім скончыць. Ён надысылае вось імперскія рэгаліі дыадэму у сходні Рым, у Канстантынополі. Кажа, што вось вы імператар, тут больш імператара няма. То есть вось так, як паў заходні Рым. Ну так, доўга, то есть яго пачатак, вось гэта, яго пачатак спаду быў увогуле, пачаўся з таго дня, як ён дасягнуў сваіх межаў, і з тым часам ён усё ж такі пачацца сужацца і сужацца і сужацца. Вось як бы, але захавалася усходняя частка, з яе культурай, эканомікай, традыцыямі. Але яна таксама, яна, так, будзе ўсё ж такі невялікае заваяванне, момант восстановлення Рыму, але яна насамрэч усё будзе змяншацца і змяншацца і змяншацца. Ну вось такая вось гісторыя аддзялення ўсходняй рымскай імперыі заходняй. Як вось мы пачыналі з адзінага, вялікага, моцнага Рыму, які быў гегемонам культурным рэгіёна, як мы ўсё ж такі перайшлі да вось такога спачатку падзялення, потым зноў жа стабільнасці, а потым да поўнага калапсу. Так, але ж таксама варта разумець, што вось так паў заходняя частка імперыі, заходні Рым, але ўсходняя частка імперыі, она засталася. Яна яшчэ будзе жыць, вось, яшчэ тысячагоддзя. Яна будзе жыць, трансфармавацца, развівацца, падаць, зноў уздымацца. То есть гэта ўсё яшчэ Рым. Так. Это ўсё яшчэ Рым, але яго заходняя і ўсходняя частка. Але это ўсё яшчэ Рым, гэта варта памятаць. Просто Рым як цывілізацыя, Рым як ідэя, ён не памёр. Ён усё яшчэ захаваўся. Ён вось жывы са сталіцу з Канстантынополя, з розумам у Александрыі, так.
сэрцам у Грэцыі. Ён усё яшчэ жывы, ён яшчэ будзе жыць 1000 год. Всё, таму так. Дзякую вам вялікі за прагляд. Да пабачэння.